Take me down to the paradise city, where the grass is green and the girls are pretty. Take me there, yeah. Take me there to the paradise city, where the grass is green and the girls are pretty. Take me there. Прывітаннічкі, мае шаноўныя сябры. Як вашыя справы? Спяшаюся вітаць вас на нашым традыцыйным, не, гэта не традыцыйным, на нашым нетрадыцыйнай арыентацыі стрыме. Ха-ха-ха-ха. Вось напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Зараз я сам сябе яшчэ паслухаю. Так, часамі прыходзіць жаданне сябе паслухаць. На нашым нетрадыцыйнай арыентацыі стрыме. Вось. Так, а чаму я не бачу чату на экране? А, вось цяпер бачу. Так. Вітаю. Крокус у хату, блять, як вы заебали. Мяне ўжо гатовыя просто терзаць, здзіраць на кавалкі за жарты пра крокус, а вы подліваеце алею ў агонь у гэтае полымя. Гэта неправільна. Так рабіць нельга жартаваць пра смерці іншых людзей. Гэта таксічна, і калі вы спрабуеце здзейсніць нейкую палітычную кар'еру, займацца нейкімі сур'ёзнымі справамі, то вам гэта не ўдасца, таму што вы токсікі з ніжняга інтэрнэту. Таму трэба пераставаць вось гэтай хуйнёй займацца і нарэшце пайсці і заняцца сур'ёзным палітычным актывізмам, альбо проста пайсці на працу. Урэшце рэшт, навошта інтэрнэт у прынцыпе існуе? Я, напрыклад, ужо пасля больш чым за год стрымоў перастаў разумець, навошта існуе сецева, навошта гэтыя ўсе Wi-Fi вышкі, якія даўненька трэба было пераплавіць на станкі і трамваі для працоўных людзей. Там не ведаю, навошта вы яшчэ марнуеце свой час, каб прыходзіць на стрымы, слухаць, што я кажу вам, распавядаю пра палітыку, пра навуку. Глупства. Адно глупства. Такс. Эй! Я сёння трошкі сонны буду на стрыме. Ужо вы мне гэта прабачце, таму што я падняўся сёння досыць рана. У мяне быў экзамен. Пачакайце, трэба яшчэ асвятленне дастасаваць. Прачнуўся рана на экзамен па эвалюцыянізме. 10 гадзіна раніцы, а я за канікулы прызвычаіўся класціся спаць недзе о 6 гадзіне раніцы. То бок я ў прынцыпе святла не бачыў на працягу, магчыма, тыдня. Я амаль не выходзіў з дому, ну там перыядычна кудысьці выбіраўся на шпацыр ці ў краму схадзіць. Але па сутнасці я, блядь, сядзеў дома і сёрфіў інтэрнэт або глядзеў якія-небудзь фільмы ці серыялы да 6 гадзіны раніцы, калі пачынала світаць. І ў гэты момант я вырашаў, што ўсё, хопіць, трэба класціся спаць. Ось, і гэта яшчэ ўсё перамежвалася з падрыхтоўкай да экзамену. То бок, апошні тыдзень я правёў досыць весела насамрэч.
Акрамя таго, што стрыміў, посціў, я просто сядзеў у сваім пакоі і чаргаваў падрыхтоўку да экзамену з праглядам фільмаў, з праглядам відосаў на ютубе, з мастурбацыяй, з паходамі ў краму і шпацарамі. Вось, карацей, прыкладна так выглядалі апошнія 2 тыдні майго жыцця. Я пра гэта ўсё распавядаю, таму што я не ведаю, што можна абмеркаваць з апошніх навінаў. Я вось калі рыхтаваў прэв'юшку для стрыму, нават не змог нічога падабраць асабліва, акрамя таго, што там танкер нейкі з ойлам, з алеем, блядь, масляністым гаўном расійскім перахапілі амерыканцы, прычым двойчы. Вось. І акрамя таго, вось Pitmaster ты пішаш у чаце зараз, а гэта азначае, што ты гатовы да контенту сённяшняга падрыхтаванага. Я пасля экзамену спецыяльна ўзяў і з'ездзіў у украінскую краму і набыў там украінскае малако. Хачу сказаць, што выбор быў невялікі. Там было 2 прадуцэнта малака. Аднаго прадуцэнта просто было некалькі ўзроўняў тлустасці. Было адно ў пакеце, такім пакеце, а было адно ў картоннай каробцы. Ну, я, карацей, буду зараз паказваць. І схадзіў, купіў усё тое польскае малако, якое было ў суседняй бедронцы. То бок Pitmaster ты дачакаўся, сёння будзе твой аплочаны, доўгачаканы. Так. Я спадзяюся, стрым не лагае, таму што ў мяне нешта залагаў стрым праз тэлефон, які адчынены. Давайте глянем. Твой аплочаны, доўгачаканы. Здаецца, жывем. Значыць, сёння будзе параўнанне украінскага малака з польскім. Украінскага малака 2 віды, польскага малака там колькі? 4, па-мойму, я ўзяў. То бок я спецыяльна пашырыў гэты шэраг для параўнання. У выніку змарнаваў нашмат больш грошай, чым планаваў. Вось, але я не патрабую ад цябе нейкіх дадатковых данатаў, каб гэтае параўнанне пачалося. Калі хочаш данаціць, данаць, але параўнанне малаку так ці інакш будзе. Вось мне самому цікава, наколькі, у прынцыпе, смачнае украінскае малако, бо я украінскай малочкі, у прынцыпе, не тое, што там малаку спецыфічна, а менавіта украінскай малочкі я ніколі не спрабаваў у сваім жыцці. Усё жыццё спажываў беларускую, потым пераключыўся на польскую, і я асабіста ніякай істотнай розніцы не заўважыў. Прычым, вам пра мяне будзе карысна ведаць такую інфу, што я цярпець проста не магу свежае малако з каровы. Вось тое, што такое з вяршкамі, тлустае малако такое просто. Блять, выбачаюся. Я ненавіджу такое малако, таму што яно абсалютна... Я з самага дзяцінства проста, я не ведаю, мабыць, я проста мешчанін. Я з самага дзяцінства быў прывучаны піць малако стэрылізаванае, такое просто, ведаеце, такі напой, які у сабе не змяшчае нічога, акрамя вось такога раўнамернага белага напою. Я не люблю, калі ў напоі нешта плавае яшчэ пры гэтым і дзіўна смакуе. Я быў прывучаны, магчыма, да такога малака, а свежае малако з каровы, яно смакуе абсалютна іначай. І я фанат менавіта таго малака з крамы. Магчыма, калі украінскае малако будзе ў нейкай ступені падобнае да сапраўднага малака, гэта для кагосьці будзе ў плюс, але для мяне гэта калавы варыянт. Я цярпець не магу, як я ўжо сказаў, гэтыя, блядь, вяршкі і кароваў, блядь, кароваў трэба есці. Есці трэба кароваў, малако іх не забіраць, пастэрызаваць, стэрылізаваць,
потым яго піць альбо рабіць на ім сыр, масла, хуясла. Я так лічу. А піць свежае малако гэта для бабусі. Пакінуць трэба. Бабуся трымае карову, і хай яна п'е сваё малако, блядь. Хай яна можа з малаф'ю і дзеда мяшаць, мне пахую. Малако з каровы гэта гаўніна. Просто ссулі. Тэкс. Пишуць, тэпла спінкою свіжа. Аж рыгаць хочацца. Ну, у мяне менавіта такая рэакцыя, як бы на свежае малако. Уж прабачце мне. Пишуць, як же сырога малака захацелася. Палязай пад стол. Давай, я магу табе сцэдзіць трошки свайго маянэзіку. Так, што вы тут яшчэ пісалі? Чуваць добра, дякуй за комунікат. Маргінес, не хочеш піти в політику і зробити свою політичну програму для білорусів? Не, у мяне няма абсалютна ніякіх палітычных амбіцыяў. Магчыма, калісьці яны былі. Я просто зразумеў, што з маім характарам і з маёй прынцыповасцю мне не атрымаецца ў сучаснасці не тое, што зрабіцца палітыкам, а ўзяць удзел у якой-небудзь палітычнай самаарганізацыі на нізавым узроўні без таго, каб з усімі пасрацца. Або без таго, каб весці інтрыгі, то бок быць нешчырым. Калі ты шчыры чалавек, то табе лепей быць незалежным каментатарам, незалежным аналітыкам, таму што ніхто пра цябе нічога, ніякага благога слова не скажа, калі ты не палітык. Калі ты палітычнай аналітыкай займаешся як палітык, то адразу супраць цябе аб'ядноўваецца ўвесь мейнстрым. Калі ты малады чалавек, намагаешся рабіць нейкія першыя крокі ў палітыцы, пры гэтым не з'яўляешся часткай якой-небудзь мейнстрымнай партыі, мейнстрымнага накірунку, ты робішся аўтсайдерам, цябе ўсе хейцяць, а незалежных экспертаў усе абожнююць, усе кахаюць, просто носяць іх на руках. Польскі палітык Корвін, Януш Корвін-Міке, апошнім часам, калі яго пытаюць, ці ён не шкадуе, што ён пайшоў у палітыку, ён кажа, што так, гэта была моя памылка, я павінен быў зрабіцца незалежным экспертам. І тады у мяне была б кар'ера, я прадаваў бы нашмат лепей свае кніжкі, у мяне была свая праграма, усе мяне шанавалі б. А зараз я Корвін, блядь, які запускае протакол 1%. Ніхто за мяне не галасуе. Вось, і як бы палітычныя дасягненні мае абмежаваныя, так скажем. Ён пра сябе не скажа, канешне, што ён абсалютна ніхуя не зрабіў у польскай палітыцы. А нават я не лічу, дарэчы, што ён абсалютна ніхуя не зрабіў для польскай палітыкі і для правага дыскурсу. Вось, але ён шкадуе, напрыклад, што пайшоў у палітыку. А беларускай палітыкі яе як такавой не існуе фактычна. Беларускую палітыку прыйшлося б ствараць з нуля, абсалютна з нуля. Што азначае фактычна, што ты павінен на гэта змарнаваць свой час, свае грошы, сваю энергію просто жыццёвую з высокай ступенню верагоднасці, што нічога з гэтага не выйдзе абсалютна. Ствараць цэлую сферу, гэта як ствараць, не ведаю, цэлую навуковую галіну, гэта як ствараць новыя рынкі, гэта павінны рабіць людзі з грашыма, якім не шкада такую інвестыцыю здзейсніць і потым праебацца, потым прайграць, таму што ў іх застануцца грошы. Людзі тыпу мяне, яны могуць або далучыцца да якога-небудзь праекту, або просто хуй забіць і каментаваць усю гэтую справу збоку, чым я, уласна кажучы, і займаюся у якасці стрымера. Бля, у мяне увесь час лагае стрым на тэлефоне. Я просто пастаянна сабе кладу тут тэлефон, каб глядзець колькасць гледачоў, і ў мяне перыядычна ён пачынае тармазіць. Я спадзяюся, у вас усё добра. Такс.
Павінна быць добра. Вось. То бок не. Гэта неўдзячная справа абсалютна, як у фінансавым сэнсе, так і ў сэнсе эмацыйным. Ніхто табе дзякуй не скажа. А для самога сябе, ну я, напрыклад, не веру, што Беларусь яшчэ адродзіцца, што гэта будзе вольная краіна калісьці, што беларусы што будзе новы беларускі ўздым, людзі падымуцца і вырашыць вяршыць свой лёс уласнаручна. Такога не будзе. Я рэгулярна на сваіх стрымах запрашаю, заклікаю людзей да эміграцыі, да раблення сябе на захадзе. Ну, або, не ведаю, на ўсходзе, калі вы аматар Карэі якой-небудзь, ці якія там яшчэ ёсць добрыя краіны цікавыя, Японіі, таксама добры кірунак. Умоўна кажучы, я заклікаю выязджаць усіх талковых беларусаў за мяжу і шукаць сябе ў тых краінах, якія найбольш адпавядаюць вашаму разуменню, не ведаю, вашаму разуменню непросранага праекту, не фейл-стейту. То бок я мог бы сказаць тут вашага разуменню вольнасці, вашага разуменню дабрабыту, але зноў ж такі нават гэтыя каштоўнасці яны далёка не для ўсіх характэрныя. Хаця з іншага боку, калі для вас свабода гэта, ну зноў ж такі так, свабоды ў Беларусі няма, але і дабрабыту няма. То бок вашай каштоўнасцю можа быць чыста выключна дабрабыт. Ну і ў такой сітуацыі вы можете абраць не самую вольную краіну, але замажнейшую за Беларусь. Амаль любая краіна Еўропы ці Азіі замажнейшая за нашу. Вось, карацей кажучы, я людзей заклікаю эміграваць, і мяне таксама за гэта крытыкуюць, таму што я нібыта прасоўваю здрадніцкія такія паразніцкія наратывы. Але я думаю, што гэта проста шчырыя наратывы. Гэта проста наратывы чалавека, якому не залежыць на тым, каб вы неслі грошы ў нейкі мой палітычны праект. Каб вы не ахвяравалі сваімі... Мне не залежыць на тым, каб вы ахвяравалі сваімі жыццямі, мне не залежыць на тым, каб вы таксама прасоўвалі ў масы нейкую маю палітычную думку. Не, мне залежыць толькі на маім уласным праекце і на тым, каб у маёй аўдыторыі у жыцці было ўсё добра, каб гэта былі вольныя, заможныя людзі. Каб гэта былі людзі, прынамсі, якія самі вырашаюць, які будзе іх наступны дзень, якое будзе іхняе заўтра. А палітычныя амбіцыі, яны так ці іначай па-іншаму скажу, палітычныя амбіцыі, яны абмяжоўваюць твою прастору выказванняў. Адпаведна, ты не можаш быць абсалютна шчырым са сваёй уласнай публікай, а гэта для мяне прынцыпова важна. Я перад вамі сяджу і піжу ўсё тое, што прыходзіць мне ў галаву. У мяне няма ніякай метадычкі, у мяне няма лініі партыі, у мяне ёсць аўтарытэты. Я рэгулярна там спасылаюся на Пазняка падчас сваіх трансляцыяў, на некаторых іншых палітыкаў, беларускіх, польскіх, амерыканскіх, але заўсёды я таксама прывожу канкрэтныя прыклады таго, у якіх аспектах гэтыя людзі памыляюцца. І гэтых аспектаў дохуя. Я не магу проста зачыніць вочы і зрабіць выгляд, быццам бы гэта не важны аспект. Таму што ён важны, блядь, аспект. Нахуй, ёпта, блядь. Вось, то бок у ідэальным свеце, калі б у мяне было дохуя грошай, магчыма, у мяне былі б нейкія палітычныя амбіцыі. Але я кукіч, жабрак беларускі, студэнт у Польшчы, у якога грошай хапае там ледзь-ледзь на тое, каб проста заплаціць за сваё жытло і за ежу, і за нейкія іншыя базавыя расходы. Не ў маім палажэнні думаць пра палітычную кар'еру. Больш за тое, палітычная кар'ера, як я ўжо сказаў, яна не існуе, беларуская. Ты або сядзіш на грантах, або ідзеш ваяваць. Я ані аднаго, ані другога не хачу.
Я не вайсковы. Я лічу, што ваяваць павінны ісці толькі людзі, якія бачаць сябе вайсковым, якія бачаць сябе бачуць сваю кар'еру менавіта ў вайсковай сцезе. А я такога не бачу. Я навуковец, я інтэлігент па сваёй прыродзе. Паглядзіце на мае ручкі тоненькія. У мяне там рост 172 сантыметры. Я важу 60 плюс кг. То бок вайсковы з мяне так сабе. І людзей забіваць мне задавальнення ніякага хутчэй за ўсё не прынясе. Хаця я ніколі не спрабаваў, скажу вам шчыра. Я просто раблю такую гіпотэзу, описываю для вас. А сядзець на грантах палітычных я таксама не хачу, таму што, а нахуя? У мяне ёсць зацікаўленасці ў іншых сферах. Я там неўрабіёлог, мне цікава пра навуку, пра тэхналогіі нейкія, пра тое, як людзі сябе паводзяць, пра тое, якія хваробы не дазваляюць людзям сябе паводзіць адэкватна і так далей. То бок там сфера псіхіятрыі ў тым ліку, псіхалогіі, магчыма, часткова, неўрабіялогіі, навукаў натуральных. Акрамя таго, палітыка, палітыкай-то ўсе цікавяцца, пра палітыку можна піздзець бясконца. Канал, ён увесь пра мяне, пра тое, чым я цікаўлюся. Менавіта таму я ствараю рубрыкі па тыпу сіні маргінез, па тыпу мазгінез. Я ведаю, што гэтыя рубрыкі не глядзіць ніхто, блядь. Але мне проста цікава іх рабіць, таму што я гэтым цікаўлюся ў сваім жыцці. А актыўнай палітыкай у сваім жыцці я не займаюся. Я толькі пізжу пра палітыку. Карацей, я распіздзеўся, спадзяюся, што адказаў на пытанне. Усім дароў, я маргінез, задавайце пытанні. Так, усім прывітанне, я Аджык. Задавайце свае пытаннечкі. Мозок любить різноманіття. Іран протестує, висадка в Гренландію. Так, усё по Fallout. Усё, як було сказано у Fallout Bible. Нормально усё. Дякую знову ж таки за комунікат. Розкажи, яка атмосфера в укромагазинах. Там звичайно пусто. Разумееш, там звычайна пуста, таму што самі палякі яны не ходзяць ва ўкраінскія крамы, і фактычна увесь рынок украінскі ў Польшчы ён існуе для сваіх, і менавіта на сваіх яны і награваюцца, таму што там нацэнкі ебанутыя абсалютна, то бок танней нават закупацца ў звычайных польскіх крамах з нацэнкамі, такіх як Жабка, там, Керфур гэта не польская крама, па-мойму, і Жабка яна не польская, просто прынятая лічыць польскай. Груба кажучы, да аўтэнтычных польскіх крамаў танней хадзіць, нават калі там ёсць нацэнкі, тыпу як у Керфуры, ці такіх ёсць усялякія маленечкія крамкі, якія вымушаныя рабіць нацэнкі, таму што да іх ніхто не ходзіць. Некаторыя з іх працуюць па нядзелях, напрыклад, калі гэта паштовае аддзяленне таксама. Вось, і, уласна кажучы, украінскія крамы, яны існуюць, каб наёбваць гояў, наёбваць украінцаў. І робяць гэта самі украінцы. Там пуста, там 2 працаўніка звычайна, 2 працаўнічкі, вось як сёння было ў мяне. Яны размаўляюць па-украінску, хаця польскую яны таксама хутчэй за ўсё ведаюць. Вельмі моцна пахне сухой рыбай, таму што там цэлыя палічкі з ёй выкладзеныя вось так. Мало таго, што ёсць халадзільнік з сушонай рыбай і проста з рыбай, так яшчэ ёсць гэты мясны аддзел, ведаеш, такі, дзе ёсць такая шыба шкляная, ці плястыкавая, і там спачатку каўбаса, сасіскі, каўбасы, там нейкае мяса вяленае, варанае і так далей, а потым ідзе рыба. І рыбай ваняе проста пізда з усіх бакоў. Такая атмасфера ва ўкраінскай краме.
Акрамя таго, не магу нічога ўзгадаць канкрэтна. Ну, здаецца, не хамяць. Я вось колькі разоў быў ва ўкраінскіх крамах, ніхто мне не нахаміў. Гэта добра, таму што, напрыклад, калі я карыстаўся паслугамі украінскіх лекараў, то там было па-рознаму. Ведаеце, гэта усходняя манера весці справы, працаваць з людзьмі, калі ты глядзіш проста як на гаўно на свайго пацыента, вось прыходзіць да цябе чалавек, і ты на яго вось так глядзіш, тыпу. Ну, можно по-русски. Да. На что жалуемся? Ты распавядаеш, на што ты скардзішся, і у адказ атрымліваеш 2 слова. Окей, это не к нам, это в другой отдел. Я могу, конечно, вас проверить, но это вообще не к нам. Вы что? Вы дурачок. Ну это не к нам. Ну написано же, это другой врач делает. Вы что? Ну ладно, ну окей. Ну вот проверю я там ваши... Это... У меня там со скурой была проблема. Была проблема одна. Ну, чик проверила. Ну, со скурой у вас нормально все. З вас 200 злотых. Ой, карацей, блядь, украінскія лекары гэта пиздец, ну, параўнанні з польскімі нават. Я на будучыню больш не буду записываться да украінак. Гэта аблом дзічайшы. Прычым каштуе гэта звычайна, блядь, не нашмат танней за польскую медыцыну. Прыватную нават. Так. Гэта я чытаў. Маргінез, але пыты так хтиво, щоб лилось по губах на футболку і щоб на вусах білий слід лишився. Не, ну, гэта табе трэба яшчэ дакінуць, я лічу. Бо народ не той, так. Франкотик в Краків поїхав, міг заламати твінка. Я не ведаю, насамрэч, хто такі Франкотик, я бачу адзін нейкі ягоны стрым. Я, в прынцыпе, не ябу, што гэта за чалавек, які ў яго погляды, як ён у камунікацыі. Можна стаць незалежным экспертам, а пасля ўжо палітыкам. У нас добра ўсё, окей. Да не, нельга насамрэч. То бок, калі ты пачынаеш зарабляць як незалежны эксперт, табе пераходжваецца ісці ў палітыку. Ну вось і ўсё. Ну таму што нахуя? Палітыка гэта доўгатэрміновы такі бізнес. Ты, калі ўваходзіш у палітыку, калі ты малады чалавек, ладно, там, калі ты, напрыклад, маеш нейкія падвязкі ў галоўных партыях, якія існуюць. Але, зноў ж такі, гэта не беларуская нават сітуацыя. Але, допустим, вось мы размаўляем пра польскую палітыку. Ну, ты, калі не маеш падвязак у галоўных партыях, у ПІС, типу, у платформе, ты просто ідзеш у маладыя арганізацыі, якія, напрыклад, нават не маюць пакуль што доступу ў парламент, таму што яны не перакрочваюць парогу подпісаў. І ебошыш доўгія гады, укладаешся ў гэта фінансава, укладаешся ў гэта часова, каб на выхадзе мець магчымасць уплываць на сваю краіну на ўзроўні, груба кажучы, федэральным. Ну, або там, не ведаю, калі твоя столя гэта мэр, то на ўзроўні лякальным. Я не думаю, што палітычным аналітыкам у прынцыпе характэрна рабіцца мэрамі. Карацей, гэта проста такая бздура, што нават абмяркоўваць няма сэнсу. Пытанне першапачатковае было: не хочаш зрабіцца палітыкам беларускім, каб стварыць нейкую палітычную праграму для беларусаў? Адказ: не. Беларускай палітыкі не існуе. Текс. Трэба їхати в Індію, Росію,
Коротше, розказували знайомі, які воюють. Коротше, з жінкою в війську це піздець. Ось настільки піздець. В суміжному підрозділі жінка має керівну офіцерську посаду, то він казав, це найбільш єбануті садисти. Скидав відео, як вона копала чувака по животу. Хе-хе. І по геніталіях. І орала, і лила кип'яток. Слухай, ну, я думаю, велізарна колькість українських мужчинів могла б заплатити за це гроші навіть. Він казав, що якщо жінка стає на керівну посаду, то це піздос. Так, ми це цудовно ведаємо. Ось, наприклад, наша лідерка беларускай апозицыі Наста Базар, гэта просто звер. Вы бачылі дэбаты з гэтым з дзядом з паспалітага рушання, я забыў як ягонае прозвішча. Яна ж яго просто разорвала нахуй по лініі анусу. Просто нахуй порвала ягоную задніцу 50-гадовую і з'ела потым прямо на вачах аўдыторыі. Таму жанчыны яны сапраўды. Калі жанчына дабіваецца нейкіх высокіх пасадаў, гэта азначае, што яна звер, блядь. Яна з'ела некалькіх чалавек у літаральным сэнсе, каб заняць гэтае месца у іерархіі. Я не гляджу сіня маянез, але мазгінез мне вельмі падабаецца. Ну, ўсё ж такі канал у цябе мазгавы суп. Я лічу, што гэта заканамерна. А калі тады будзе рубрика Кала Маргінез? Ідзі нахуй. Кала Маргінез гэта калі відэа з нулявой чаргі глядзім дарыш. Я заклікаю вас данаціць, таму што у нас будзе агляд на малако, не ведаю колькі ён будзе цягнуцца, а потым нам прыйдзецца перайсці, уласна кажучы, до таго, што са сваімі палоннымі рабіў малады лорд Рамзі. Зараз рубрика Кала Маргінез, какли треба до лікарів мужиків ходити. Ну, до речі, калі я хадзіў да польскага лекара, мужика, я быў задаволены. І калі я хадзіў да маладой жанчыны польскай лякаркі, таксама быў задаволены цалкам. А вось украінкі, украінкі, у падлінкі, ukraдлінкі. To jest, proszę państwa, ukrainizacja Polski. Nie dopuszczę tego. Inaczej nie mam na imię Grzegorz Braun. Так, беларусаў не існуе. Ну гэта то ўсе ведаюць. Ёсць толькі украінцы і палякі, ось якія, якім насралі ў галаву, цяпер яны думаюць, што яны ебларусікі. А мы то з вами ўсё ведаем дасканала. Мы ўсё ж такі падпісаныя на канал Літоўскі легіён, які распавядае нам аб тым, што насамрэч беларусы, гэта не беларусы, гэта старыя ліцвіны. Не гэтыя не літоўцы жмудзінасы, а старыя добрыя ліцвіны. Деп. І Пілсудскі быў ліцвіном, і Магдалена Радзівіл была ліцвіном, і Ягайла быў ліцвіном, і мама твоя была ліцвінкаю, і тата твой быў ліцвінам, і я быў ліцвінам, пакуль не памёр. А што гэта значыць? Гэта значыць, што забіць мяне вам ужо не ўдасца. Смактаць
беларусы і жмудзінасы, неалітоўцы. Пу! Вось. А потым канал выдаляецца нахуй. Ну вось ён, беларускі палітыкум, так бы мовіць. У прынцыпе, мне складана узгадаць які-небудзь талковы беларускі канал, які праіснаваў бы ну хаця б 5 год і не зачыніўся, або яго не выдалілі, або праз уплыў КДБшнікаў, або праз тое, што сам чэлік расчараваўся і выйграў. Гэтых каналаў, блядь, на Ютубе просто тьма. Да гэтых беларускамоўных каналаў там на 100, на 500, некаторыя нават на 1000 подписчикаў, якія ляжаць пустыя па некалькі год. Просто таму што за аўтарам прыйшлі КДБшнікі, таму што ён дурачок жыў у Беларусе. Б, ён выйграў таму, што яму не неслі грошы за ягоны контент. С, яго мамка просто адпіздзіла і забрала ягоны кампуктар. Такое таксама бывае. Але я наадварот назіраю тэндэнцыю, што моладзі на беларускім ютубе, у прынцыпе, там, скажем, у стрымерах беларускіх не шмат, асабліва палітычных. То бок, калі вы бачыце палітычны контент на прасторах ютубу, гэта звычайна або людзі, якім плоцяць якія-небудзь еўрапейскія структуры за тое, каб яны пілілі контент пра прыгнятаемыя групы насельніцтва, або, не ведаю, пра гендерную тэорыю, пра інтэрсек, пра фемінізм. Вось беларускі аддзел фемапкаму аб'явіў 26 год годам беларускага фемінізму. Вось гэта тое, што вы звычайна бачыце сярод моладзі на ютубе. Сярод дзядоў вы бачыце каналы тыпу там Белсату, Еўрарадыё, Свабоды і асабістыя каналы, там ёсць які-небудзь Сіўчык, які-небудзь Усаў, які таксама даўно ўжо не піша відосы на свой уласны канал, якія просто нейкімі дзядоўскімі метадамі намагаюцца. Вось той жа Беленькі, блядь, які друкуе спецыяльна дакументы, каб іх вось такой экран паказваць для нагляднасці, замест таго, каб навучыцца гэтую хуйню ўсю выводзіць у праграмаванні, у абсталяванні кампутарным, карацей, у праграме якой-небудзь тыпу вось як у OBS. Таму што ў OBS можна стрыміць, але пры гэтым можна і спакойна рабіць запісы з экрану. То бок людзі проста не разумеюць, напрыклад, што ўся моладзь зараз, вось хто глядзіць стрымы, любыя стрымы, іх глядзяць выключна маладыя людзі. А ўвесь контент беларускі, ён накіраваны выключна на жанчын 40+, і ебанутых мужикоў нейкіх, у якіх працы няма, або яны па інваліднасці сядзяць дома, блядь, і пішуць каментары проста. Вось зайдзіце ў чат Усава у Тэлезе, паглядзіце на гэты дом вар'ятаў. Гэта ж просто пиздец. Там цэлымі днямі адны і тыя ж людзі, якія бачна, што яны дзяды. Там бачна просто па тым, як яны складаюць словы ў сказы, як яны складаюць сказы у абзацы тэксту. Бачна, што гэта просто дзяды і бабулькі, якія цэлымі днямі сруцца на палітычныя тэмы абсалютна нейкага маргінальнага маштабу, якія ні на што не ўплываюць. Яны нават не абстрактныя, яны просто ні аб чым. Яны пераціраюць нейкую жаўцізну, нейкую ніжнюю бялізну. Карацей, гэта просто контент для адсталых. Для людзей, якія літаральна адсталі ад жыцця, адсталі ад сучасных фарматаў, сучасных трендаў. А маладыя яны ўсе на грантах. Ніхто не спрабуе зарабіць грошай проста вось так, як я. Ну, таму што гэта і насамрэч справа-то безнадзейная. Я аналізаваў нядаўна свае прыбыткі з донатамі і зразумеў, што гэта справа, якая, калі будзе нават калісьці манетызавацца, то гэта гадоў праз 7 ці 10, і то не факт.
Я там гляджу, напрыклад, на патрыён Тышкевіча, нават Тышкевіч зарабляе на сваіх відосах праз падпіску каля $600 у месяц. То бок калі нават такая велічыня зарабляе $600, то перспектываў у творчасці беларускай мне бачыцца не шмат. І я прааналізаваў за апошнія 6 месяцаў я зарабляў у сярэднім каля $100 на месяц. То бок гэта прыемны бонус 400 злотых. Гэта грошы, на якія можна, не ведаю. Ну, канешне, на гэтыя грошы нават ежу не закупішся. Хіба што, скажам, на 2/3 месяца, то бок на 20 дзён, мабыць, і то зусім не факт. Гэта мала. Прычым гэта былі досыць добрыя месяцы у грашовым сэнсе, у сэнсе онлайну, і, магчыма, мае стрымы яны будуць наадварот ісці па накатанай уніз. Таму што я не магу сказаць, што за апошнія паўгады, ці там, скажем, нават 9 месяцаў онлайн на маіх стрымах значна вырас. Я памятаю стрымы летнія на твічы, яны набіралі столькі ж онлайну. Потым пайшло на спад. Зараз трошкі падымаемся. Але я не магу перакрочыць вось гэтую планку у 20 онлайну ніколі. То бок я адзін не збіраю проста столькі чалавек. Вы скажаце, гэта норма для беларускага стрымінгу? Так і ёсць. Але гэта, на жаль, гэта вось гэтай 15, менш за 20 чалавек, якія не валодаюць грашыма. То бок гэта ўсё роўна не акупаецца ніяк. І гэтае кола людзей, якія мной цікавяцца, яно пастаяннае. У яго не прыходзіць занадта шмат новых людзей. Не адбываецца, ведаеце, як гэта называецца-то, такі абмен пастаянны людзей. Забыў слова. Карацей, абмен, вось гэтыя, у мяне ў галаве слова рэкрутацыя, але ж гэта не рэкрутацыя, ніхуя. Ратацыя, вось, правільна, дзякуй. Ратацыя аўдыторыі у мяне нізкая. З чаго я раблю выснову, што праз наступныя паўгады мяне проста перастануць глядзець нават тыя людзі, што сядзяць на стрымах зараз. Вось, як бы гэта сумна не было. Ями Литвини, будеш дивитись дебати Убер Чумака і Іудея Островського. Ну, калі замовіць, то буду. Калі не, то... Магчыма, таксама буду, хуй ведае. То бок мы зараз на стрымах глядзім выключна нулявую чаргу. Апошні там некалькі стрымоў. Ну, перыядычна штосьці залятае. Мы гэта адразу праглядаем і зноў у нулявую лезем. То бок, умоўна кажучы, у наступныя некалькі месяцаў, магчыма, я проста нават усю гэтую чаргу прагляджу. Вам можа падацца, што гэта вялікая чарга, але там проста парачка вялікіх відосаў, якія можна паглядзець там за 2 стрымы, скажам. І ўсё, я прагляджу нават усю нулявую чаргу, і потым застануся, у прынцыпе, без відосаў, і прыйдзецца імправізаваць. Канешне, можна разбаўляць, пастаянна там запрашаць якіх-небудзь гасцёў новых, лекцыі чытаць у рамках мазгенезу ці гуляць там з беларусянай у Майнкрафт, абмяркоўваць фільмы. Але гэта ўсё рубрыкі, якія прыносяць яшчэ менш онлайну, яшчэ менш грошай. Яны ніколі не былі грашовыя. Рубрыкі, якія сапраўды прыносяць грошы, гэта прагляд відэа. І відосы мне перасталі замаўляць. Вось увесь лістапад, снежань, і вось ідзе ўжо студзень, мне перасталі замаўляць відосы.
Бывае. Паглядзім, як сітуацыя будзе развівацца далей. Слухайце, давайте я, мабыць, пачну параўнанне нашага малака. Прадстаўлю вам кандыдатаў, але спачатку я яшчэ схаджу пассаць. Пачакайце пакуль. Мабыць, вам уключыць што-небудзь, а то мяне папракалі ў мінулы раз, што я сышоў і пакінуў вас у цішыні. Давайте я вам пастаўлю. Ведаеце што? Ніхуя вы не ведаеце. Вы нават не можаце ўявіць сабе, што я вам зараз пастаўлю. Тэкс. О! Так, что-нибудь по актуалочке давайте. Во, про выборы президента США. Напитывайтесь базой, покуль я буду здійснять отворотный процесс со своим мочевым пузырем. Вовремя, чтоб не отбывалось в Америке, мы повинны завсёды думать тем, терпите, малютки. Это будет вынік для Беларуси. Бо Америка такая країна, до якої шмат залежить. І удзельнічаючи і у кампаніях виборчих в Америці, все, ми повинні з повагою ставитися до того вибору, який зробили американці. Може бути, нікому не подобається ніякий президент, але його вибрали. І треба улічувати цей вибір. Тому що так, як буде до нас ставитися Америка, в значній ступені залежить і наша незалежність, і наше дочинення. Приведу такий приклад. Уявіть, що сьогодні падає Америка, що-нибудь здариться, яка катастрофа. Но выбрали не что такое. Ну, распадается Америка. Пошла на низ. Доляр пошел на низ. И это мгновенно отбудется. Завтра будет оккупация Беларуси. Завтра в Минску будет Москва. И никто ничего не скажет. И никто не заступится. Вот это треба улічувати, що фактор демократичної Америки, що б тут не було, що б тут не робилося, які б тут проблеми не виникали, а це країна, яка 200 років стоїть на своїй конституції, на виборчій системі, це країна демократії, країна, яка многим допомагає в тим ліку, і тут ви ведаєте, що відбувається. Тому це країна, яка тримає певну стабільність у світі. І ми, білоруси, повинні це розуміти, що ми повинні сприймати Америку в цілому як країну, сприймати їхній вибір. Коли б вибрали Хіларі Клінтон, ми повинні це були б сприйняти так само, як даденість, це вибір американського народу, все, і сприймати це лояльно. Чему я с этого начал говорить? Потому что страсти были такие, что мы поделили шмат людей. И вот теперь, когда уже эти выборы прошли, то, я думаю, что пройдет час, когда американцы успокоятся. Вы повинны это разуметь, что мы повинны любой американский демократичный выбор воспринимать становчо, лояльно, потому что мы зацікавлены, чтобы Америка была, чтобы эта країна існувала, это корень стабильности у свете. И это, в принципе, наша оборона. Текс. А цяпер будете слухаць мяне. Усе уяўляю сабе твар людзей, якія зайшлі на стрым і думалі, што гэта радыёперадача Зянона Пазняка, апынулася, што гэта, блядь, я. Уяўляеце сабе, колькі такіх тваравых хірургаў і пластычных, у прынцыпе, лекараў прыйдзецца задзейнічаць, каб ім напраўляць ебала пасля такога шоку. Тэкс.
Я тут пакуль вы слухали пазняка, падаставаў малако са свайго халадзільніку. І зараз я вам прадстаўлю нашых кандыдатаў. Я не ведаю, як вам лепей зрабіць. Я магу пераключыцца на такі від. Не магу. На такі від магу пераключыць. Хаця тут няма чату, няма ніхуя. Не ведаю. Пакінуць вам так. Я магу паспрабаваць павыводзіць і чат, і ўсё астатняе таксама. Хаця гэта муторна, блядь. Вось так. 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 Што яшчэ? Так. Даўненька трэба было гэтым заняцца. Ну, апынулася, што займуся я гэтым акурат цяпер. Опа. Опа. Писали охуенно и так. Да я хуй ведаю, бля. Ёпта, бля. Ёпта, бля. Хуй ведаю, бля. Ёпта, бля. Так, это мы сюды, это мы сюды. Так, так, так. Ну, нібыта норм. Нібыта ўсё норм. Толькі я расцягнуты, правильно? Я магу по-іншаму гэта зрабіць. А менавіта... Опа. Вось. Цяпер я не расцягнуты. Так, я абразаў гэтую картинку? Не, зараз вы бачыце ўвесь дыапазон камеры, якая ўбудаваная ў мой лаптоп. Яшчэ одну хуйню скопіюю. Бля. Текс. Опа. Неяк так. Бля, насамрэч можна было просто вебку павялічыць. И не ебаться. Ну да и ладно, неважно. Пишусь, бачу марку Галычына. Так, это яна. Давайте я яшчэ одну фінтифлюшку дадам, каб вам не иллюстровала. Так, где же это, дарэчы? Фильтры. Ці не фильтры? А як гэта... А, вось тут, походу, было. Адбіць па гарызанталі. Вось. Мне будзе не вельмі зручна, але вы пабачыце, прынамсі, усе надпісы без люстравання. Першы наш кандыдат, гэта малако украінскае, называецца Галычына. З чыстых Карпат. Молоко ультра пастеризоване. 3 як коска по-українську. Кіска. 3 кіска 2% жиру. Гэта яно. Там было некалькі таких малок. Было там один с хуем, яшчэ нейкае. Карацей, я ўзяў самае тлустае, самае буржуінскае малако. І тут яго 950 грамаў. Гэта першы наш кандыдат на ацэнку сённяшнюю. Другі кандыдат, гэта молоко ферма. Отсылочка на Оруэлла.
безумоўна. Якісць як трэба, а мы ведаем, што трэба. 3,2%. Так сам вось падказваюць мне ў каментарах, што не працэнты, а відсотка. Молоко пытнае ультра... Ой, блядь. Ультра... Выбачайце, у мяне профдэфармацыя. Пытна ультра пастэрызована. 900 грамаў. Дзіўная упакоўка, у Польшчы ніколі такіх не сустракаў, і ў Беларусі, калі жыў, таксама ніколі. Таму што гэты пакет, ён нейкі цвёрды. Ён папяровы ці што. У Беларусі яны такія тонкія вельмі. Проста звычайныя пакеты. А гэта, не ведаю, мабыць, гэта эка-фармат украінскі. Пішуць, што гэта картон. Ну, карацей, мне похуй, што гэта за вокладка, так бы мовіць, што гэта за абалонка. Мне галоўнае, каб там унутры было смачна. Упакоўка, яна неяк дзіўным чынам надае нібыта пачуцця густасці гэтага малака. Адчуваецца дзіўна, чыста на дотык. Ну, карацей, вось молоко ферма, гэта другі кандыдат. І ў нас ёсць з вами 4 кандыдаты польскія. Усе віды малака, якія я здолеў знайсці у бедронцы. Гэта у нас млеко вейске, свежае, фреш мілк, 3,2% тлушчу. 1 літр. Я такое молоко не купляю, таму што яно дарагаватае для мяне. Яно самае хіба што дарагое. І... Бля, я вось не памятаю, ці быў у мяне недзе чэк, ці ён у мяне застаўся. У мяне ў прыладзе по-любому засталіся цэны з бедронкі, а вось украінскія я хутчэй за ўсё згубіў. Так. Зараз я зайду ў прыладу бедронкі. Так. Вось, вейскі, яно каштавала 4,99. Гэта карацей трошки больше за даляр. Даляр і 1, мабыць. Хаця не, зараз гэта ўжо менш. Не, стоп, не, больш за даляр. Гэта нават больш за еўра. Гэта, ну, карацей, блізка да еўра. Неяк так. А ёсць млеко свежае, млечна доліна. Таксама 3,2%. Ужо не буду шукаць, колькі яно каштавала, таму што тут, блядь, яно кожнае свежае нейкае, не ебацца, а па чэку з бедронкі не зразумееш, якое з іх маецца на ўвазе пад свежым. Ёсць млеко уачата свежае, таксама 3,2%. І млеко польскае ад млековіта. Натуральне źródło wapnia, potasu, роману кунігасу і фосфору і вітаміни В12. Такія кандыдаты. То бок я паспрабую сёння зладзіць нейкага кшталту рэйтынг гэтых малок. Вельмі незручна зараз глядзець у экран, таму што ўсе малакі, блядь, справа не ў малаку, незручна глядзець у экран, таму што я адлюстраваны сам для сябе, таму я памяняю зараз, улічваючы, што я ўжо паказаў вам усё малако. Цяпер зраблю так, каб было зручна мне. Тэст пачнем з малаку галычына. Давайте, буду піць проста з гарла, як апошні сялюк. Таму што ў мяне проста няма такой колькасці кубкаў ці шклянак, каб усё гэта разліваць. Выглядае як продукт плейсмент.
Ну, типу, яно не магло па-іншаму выглядаць, гэта тэст малака. Моєму діду, наприклад, дуже заходить молоко Галичина, його улюблене. Ну, зараз ми покаштуємо твоего деда, так би мовити. Твоего деда, любимое молоко. Ваше здоров'я. Українське молоко впершиню в житті. Скриньте, так би мовити. До речі, спочатку. Пахне норм, пахне молоком. Так, як я його привик відчувати. Смачне. Смачне, яно такое трошки нават солоденькое. То бок, для мяне, у прынцыпе, ідэальна. Я люблю такое молоко, якое трошки солоденькое на смак і без усялякіх прысмакаў дзіўных. І гэта класычны варыянт. То бок, по-мойму, прыкладна такое ж самае молоко можна выпіць і ў Беларусі, і ў Польшчы. Ну, я магчыма, падзабыў смак польскага малака, даўненька не піў. Зараз параўнаем са свежай памяццю, ці сапраўды іншыя варыянты малака, якія даступныя у Кракаве, змогуць трымаць канкурэнцыю. Ну, карацей, я не магу ніяк паскардзіцца на гэтае малако. Добрае малако, трошки салодзенькае, нічога не трапляецца на язык, ніякіх вяршкоў, просто монатонны такі раўнамерны гомагенны напой. Прынамсі, ну, я не выліваў, канешне, яго ў кубак, я не ведаю, як ён выглядае, але нават калі б там былі вяршкі, я мог бы гэта піць. Справа ж не ў вяршках, вяршкі похуй, гэта нават у нейкім сэнсе і добра. Але малако, яно проста смачнае, вось гэтая Галычына. Так, цяпер давайте паспрабуем павальчыць з гэтым монстрам, блядь. Як яго адчыняць там, мабыць, у мяне атрымаецца просто сваімі пальцамі яго разарваць. Толькі праблема будзе потым, куды яго паставіць. Не, хуйня. Хуйня, мне трэба нож. Ведаеце, нож патрэбны для кахання, але таксама часамі ён спатрабляецца і для таго, каб парэзаць нахуй какельскае малачко. Я буду зараз піць адсюль просто як з украінскай ціцкі, вось як з вашай мамашы. Так. Ось, зараз ёсць высокая верагоднасць таго, што паліецца па вусах, па трусах, блядь. Усё як мы любім. Контент узроўню OnlyFans. Сука. Блядь. Не разліць бы гэтую хуету зараз на свой ноут. Так. Давайте. Зноў ж таки ваше здароўе. Пішуць, цікаво, як він з пакета піти будзе. Ну вось так. Watch me. Па смаку гэтае малако амаль ідэнтычнае. Амаль ідэнтычнае папярэдняму, то бок тут таксама адчуваецца такая нотка салодкасці. То бок лактоза тут нормально так нахуярана. У мяне няма непераноснасці лактозы, таму я магу не хвалявацца асабліва. Ну, прынамсі, пакуль што няма. Магчыма, я знаходжуся ва ўзросце, у якім пакуль што мяне гэта не закранула. Я не настолькі сталы чалавек, але я адчуваю цукар, ну, цукар у сэнсе лактозу. І мне, у прынцыпе, гэта падабаецца. Адзінае, што тут ужо прысутнічае нейкі прысмак. Прысмак прысутнічае, але я не сказаў бы, што ён значны нейкі, што ён нейкі яскравы і перабівае адчуванне ад самога напою. Ніхуя. Гэтае малако я паставіў бы, у прынцыпе, у адзін шэраг з Галычыной. Не памятаю канкрэтна, якое з іх было даражэйшым,
грубо кажучы, калі б я абіраў паміж гэтым малаком і папярэднім, я пабіраў проста найтаннейшы варыянт, таму што яны амаль аднолькавыя. Вось украінскія варыянты малаку. У прынцыпе, я здзіўлены, таму што раней я ўяўляў сабе украінскую малочку як проста нейкі жах, як сцёб над рэальнасцю, але фактычна гэта, нармальная малочка. Я не ведаю, чаго ўсе плююцца, гэта смачнае малако. Магчыма, плююцца проста усялякія селюкі ёбаныя, крывазубыя сяляне, якія ўсё жыццё пілі проста малако, перамешку сціскі свае бабкі, сракі і каровы, якую яны трымалі ў хлеве без ног. Мне падабаецца. Такі прысмак застаецца ў роце. Я не ведаю, ці гэта ад мінулага яшчэ малака, ці ад гэтага. Але ён не непрыемны. Ёсць нейкі прысмак, але ён не непрыемны. Магчыма, гэта проста тлушч. Я не ведаю, наколькі гэта сапраўды фермерскае малако. Хутчэй за ўсё яно, ніхуя не фермерскае, але яно норм для мяне. Зараз толькі праблема будзе, куды яго паставіць і як. Секунду, чакайце. Гэта праблемка. Трэба яго закрыць неяк. У мяне была такая прышчэпка зялёная недзе. Так. Але я ўжо не памятаю, куды я яе засунуў. Ладно, похуй, давайте пакуль что просто, куды? Так. Давайте я поспробую просто у дверцу холодильнику поставить и не разъебошить потом гэтую титьку молока. Так. Нібыта стаіць. Я зараз не пра свой чэлес. Так, нож прыбіраем. Ён нам больш не спатрэбіцца. Так, колькі там, дарэчы, чалавек на стрыме? Застаўся хоць хтосьці? Ну нормально, у прынцыпе, 10 чалавек, як звычайна. Я просто чакаў, што калі пачнецца контент з малаком, адразу ліване чалавек 5, але ў прынцыпе ўсе трымаюцца. Таму давайте працягваць. У нас засталіся польскія варыянты. Зараз праверым, наколькі яны ў прынцыпе адбягаюць ад сваіх украінскіх аналігаў. Я просто толькі зараз зразумеў, што калі я адчыню ўсе гэтыя 4 бутэлькі, мне прыйдзецца іх выпіць, у бліжэйшай будучыні. Ну да ладно, паспрабуем. Так, першае у нас пойдзе Млечна Доліна. Млечна Доліна. Польскае малако. Адразу моцнае адрозненне. Просто адразу б'е па смакавых сасочках. Як баця ваш па сосках вашую маці пиздзіў, каб аргазм выклікаць. Адразу б'е гэтая хуйня просто па пачуццю смаку. Мне здаецца, тут нейкая хімоза намешаная, дзікая. Гэта горш. Млечна Доліна горш за галычыну і ферму. Польскае малако, я сам яго не сказаў бы, што часта купляў. Яно, ў прынцыпе-то пітнае. Яго можна піць, гэта не брыдота, але прысмак ебануцейшы. Просто гэта не смакуе як малако, якое я прывык спажываць у прынцыпе праз усё сваё жыццё.
Прысмак я нават не ведаю якой хуйні. Быццам бы туды канчанулі просто перад выпускам, я хуй ведае. Не рэкамендую. Да. Окей. Давайте паспрабуем вось зараз варыянты, якія я купляю часцей. І раней я, ў прынцыпе, у іх ніякіх недахопаў не заўважаў. Але, магчыма, зараз яны ў параўнанні з украінскімі варыянтамі раскрыюцца. Дарэчы, тое папярэдняе яно было не салодкае у параўнанні з украінскімі. Не салодкае з нейкім дзіўным прысмакам. Так. Зараз у нас млековіта на ацэнцы. Давайте паспрабуем. Пахне добра. Вось гэта ўжо досыць няблага. Я не дарма сказаў, што да гэтага малака я не памятаю, каб можна было прычапіцца. Гэта добрае малако. Яно падобнае на украінскае. Так, яно такое трошки салодзенькае, без дзіўных прысмакаў. Ты яго праглынуў, і яно не пакідае пасля сябе нічога, акрамя такіх лёгкіх нотак салодкасці, лёгкіх нотак той самай лактозы. Ці я не ведаю, тут цукр ёсць у складзе? Мабыць, тут просто цукр. Так, а тут няма падзелу на розныя цукры. Тут як бы лактоза і сахароза яны ідуць разам абсалютна. Добра. Гэта цудоўнае малако, насамрэч. То бок, улічваючы тое, што украінскае малако прадаецца з нацэнкай, а гэтае малако адно з самых танных, я б купіў гэта замест украінскіх варыянтаў, таму што яно агулам не горш за свае украінскія аналігі. Так, гэта смачна. Гэта смачна. Магчыма, гэта не так смачна, як галычына. Я галычыну яшчэ паўторна потым затэшчу, каб зразумець канкрэтна. Я просто зараз хачу нейкі топ-3 скласці. У прынцыпе, малака, якое мне спадабалася. А улічваючы, што галычына не моцна адрознівалася ад фермы, будзем параўноўваць з галычыной. Ферма хай стаіць там у халадзільніку. Так, гэта добра. Я там просто адклаў гэтую... Як яна называлася? Млечную даліну, таму што нахуй я, блядь, і ў пізду. Так. Млеко увачатае. Давайте затэсцім. Наступны кандыдат. Гэтае малако я таксама купляў. Зараз праверым, наколькі я гаўнаед. Калі гэтае малако апынецца добрым, то атрымліваецца, я ўсё правільна рабіў увесь гэты час. Ну-ка. Паху амаль няма. Ну ладно. Яно не настолькі салодкае, але нешта такое прысутнічае. З іншага боку, зноў гэты прысмак. Ён падобны, дарэчы. Ён падобны на прысмак у гэтым малаку у млечнай даліне. Але тут ён нейкі ядрёны проста, бадзёры вельмі. Занадта яскравы. Тут, у прынцыпе, цярпімае. Я б не сказаў, што гэта бяка. Гэта смакуе як нейкае альтэрнатыўнае малако, быццам бы яго рабілі, не ведаю, мабыць, якога-небудзь парашку. Карацей, гэта смачна таксама, просто гэта неяк па-іншаму смачна. Тут іншы просто прысмак і іншая вось гэтая гамма смаку. Але падабалася мне больш млеко польскае ад млекавіты.
так скажу. Окей, і застаўся ў нас апошні кандыдат. Гэта самае дарагое малако, якое можна купіць у бедронцы. Млеко вейске, пёнтніца. Давайте паспрабуем, ці яно таго ў прынцыпе варта. Дарэчы, гэтае малако, наколькі я памятаю, можна купіць нават у тлустасці больше за 3,2%. Там нейкія ебанутыя ёсць, там па 6, здаецца. Ну там зусім усё для базавічкоў гігачэдаў. Тут нават ёсць такая плёнка, якая закрывае адтуліну. Не думаю, што яна яшчэ спатрэбіцца. Давайте прыступім. Блять, як гэты корак лепей павярнуць. Хто ў Беларусі жыве і думае, што еўразвяз гэта ахуительная ідэя для будучыні, вось такой стратэгічнай будучыні Беларусі, то вы моцна памыляецеся, блять. Тое ж самае хочу сказаць украінцам. Просто уявіце сабе, што усе коркі на вашых бутэльках будуць выглядаць, сука, блять, так нахуй. Іх трэба або адрываць, або пастаянна яны будуць табе тыкаць у ебала. Но я не буду зараз адрываць, а то на мяне яшчэ накатаюць заяву за тое, што я неправільна п'ю малако, блять, і ў прынцыпе напоі з плястыкавых тараў. Караце, давайте про малако. Гэта самае нейтральнае малако з усіх. Рэальна. Вось у параўнанні з папярэднімі, я не ведаю, які з гэтых прадуктаў хімічна, то бок і гледзячы на біялагічныя кампаненты, там на завартасць, блядь, на змест, карацей, гэтых прадуктаў, колькі там бялкоў, колькі вугляводаў, колькі тлушчу, колькі вітамінаў. Я не ведаю, які з гэтых напояў найздаравейшы. Я ацэньваю зараз толькі смак. Таму я магу сказаць, што гэтае малако на ўзроўні смаку не апраўдвае сваю цану. Але яно і не брыдкае. Гэта добрае малако, просто нейтральнае. Яно менш салодкае, яно не тое, каб моцна неяк пахне малаком. У яго тэрмін прыдатнасці 25 студзеня, то бок я не сказаў бы, што гэта нейкае закансерваванае малако. Дарэчы, які тут у іншых быў тэрмін прыдатнасці? Гэта до 26 студзеня, тут 29 студзеня, тут у нас было 23 студзеня, украінская галычына, украінская, дарэчы, 25 снежня 26 году, то бок яшчэ год будзе малаком. Ну, карацей, гэта самае хімознае паходу. І яно, што так бы мовіць, на дзіву мне найбольш з усіх спадабалася. Гэта я не сказаў бы, што яно варта тых 5 злотых, што я за яго аддаў. Падводзячы нейкія вынікі з усяго гэтага параўнання, я б сказаў, што украінскае малако цалкам добра сябе паказала. Я абсалютна не чакаў ад украінскіх прадуктаў якасці, таму што я раней еў, напрыклад, каўбасу украінскую, гэта быў жах, а малако, у прынцыпе, досыць неблагое. Адзіны мінус, што я не магу яго купляць без нацэнкі. І, адпаведна, я не буду яго купляць па-за стрымом. Я ніколі не прыйду ва украінскую краму, каб купіць гэтае малако, таму што яно каштуе хутчэй за ўсё каля 6 злотых, ці нават больш. Гэта абсалютнае вар'яцтва. Яно добрае, ягоны
аналег, там канкурэнт, не ведаю, у якіх яны стасунках. Ферма таксама добрая, я просто не буду даставаць зараз лезці ў халадзільнік. Украінскае малако ок, генеральна. Польскае малако, я б сказаў, што найсмачнейшае млекавіта. Млекавіта, найсмачнейшае малако польскае. Яно па смаку падобнае да галычыны. Менавіта таму яно мне падабаецца. А галычына, на мой густ, падобная, ў прынцыпе, на беларускае малако. Таму я не сказаў бы і не падзяліў бы вось гэтыя ўсе пужалкі, якія мне пісалі ў тэлеграме, у чаце, дарэчы, хто донатар, у нас ёсць чат цяпер у Тулезе для донатараў прыватна, і там перыядычна людзі размаўляюць пра ўсялякае, пра самае рознае. У тым ліку я пісаў сёння, што іду па малако, і мне сказалі: фу, блядь, украінскае малако, горш толькі нямецкае. Украінскае малако норм. То бок, калі вось гэтыя сведкі ахуіцельнай беларускай малочкі лічаць, што беларуская малочка гэта стандарт, залаты стандарт, прыклад, на які трэба арыентавацца, то я магу сказаць, што украінскае малако нічым не горш за беларускае. Зноў ж такі, на ўзроўні смаку. Вось польскае малако, вось гэта млекавіта, яно на тым жа ўзроўні знаходзіцца для мяне. Трошкі горш выступіла малако вейскае ад пёнтніцы, тое самае нейтральнае, пра якое я казаў. Але я б яго не браў, проста улічваючы ягоную цану зноў ж такі. Вачатае трошкі горш, але танней. Вось, то бок, калі б я абіраў паміж вачатае і пёнтніцаў, я б узяў вачатае. Таму што я бімж. Але па смаку гэта лепей. Па смаку гэта лепей. Ну і на апошнім месцы у нас апыняецца, на дзіву, не украінскае, а менавіта што польскае малако, млечная доліна з дзіўным прысмакам. Я працягваю гэта паўтараць, вас, магчыма, заебло, і гэта нейкая форма таўталогіі з майго боку зараз, таму што я не магу іншых эпітэтаў падабраць, я не пісьменны беларусік, але ну што гэта такое? Ну зноў ж такі, гэта норм, гэта пітнае малако, але яно не смакуе як малако. Яно не смакуе як тое малако, да якога я прывык. Магчыма, гэта наадварот самае, блядь, ахуіцельнае, самае натуральнае, без усялякіх дадаткаў і кансервантаў і без ГМО і ЛГБТ, але я такое не люблю. Я не аматар натуральнага малаку, як я ўжо і паясніў на пачатак нашага кантэсту. Адпаведна, я б сказаў, што улічваючы стасунак якасць цана, я б купляў млекавіту выключна. Млекавіту, таму што гэта смачнае малако, адносна таннае. Колькі яно каштавала, дарэчы, давайце праверым. Блять. 4,39 злотых. То бок гэта даражэй за вачатае, гэта танней за вейскае, але даражэй за вось гэтае малако свежае. То бок вось гэта самы танны варыянт, я не здзіўлены, шчыра кажучы. Але па стасунку якасць цана млекавіта найлепей сябе паказала. Ва ўкраінскіх крамах, як я ўжо сказаў, я не буду купляць, там з нацэнкай усё. Вось, атрымалася так. Я змарнаваў на гэта нашмат больш грошай, чым планаваў, таму запрашаю ўсіх у спасылкі ў апісанні. А я пакуль што гэтае малачко вярну на месца ў халадзільнік, каб яно не стаяла на цёплым паветры.
До речі, послухайте пакуль што зноў Зянона Станіславовича. Лукашенко, что это не ведали, что это такое, что будет. И только потом, когда прошло уже певний період часу, коли почали зникати люди, коли почалося все, тільки тоді перші, хто підняв голос у користь білоруської демократії і супротив режиму, це Америка, це президент Клінтон, це він. І, до речі, з усіх президентів Клінтон був такий прихильний. Стыдно и больно. У Білорусі були два президенти з візитом. Це Ричард Ніксон і Клінтон. Вот. Тому це вельми такий факт істотний для нашого розуміння, як не впадати у ніякі, як сказати, конфлікти, які характерні для Америки, не можуть конфліктувати. А ми повинні це сприймати з пункту гледження лояльності нашої до цієї країни. Бо ця країна, власне кажучи, вона тримає Європу, тримає НАТО, тримає все. Тільки б не ця країна, то Друга світова війна кончилася зовсім не так, як вона кончилася. Зовсім. Вот. І це треба вирішувати. Ну, а тепер я перейду до того, що відбувалося, і ви були самі свідками. Тут возникла такая у Америцы ситуация, что в связи с перемогой Обамы многие уже профессоры, либералы уже писали, что ну все, уже либеральная демократия перемогла Камчаткова и во всем свете. И вы, живучи в Америці, так само бачили, що практично большиня американців, вони у певних варіантах відчували себе як меншість. Може і у вас було таке відчування. Тому що політкоректність вам, як кажуть, забороняла. Навіть ви не можете сказати слово «чорне», повинні казати «афроамериканець», тому що вам можуть пред'явити претензії. Хоча в цьому немає ніякої зневаги. Люди говорять, так сказати, своєю мовою. Ви так само ведаєте, які ситуації виникають з меншинями різними, яких різна там орієнтація, сексуальна і так далі. І бачите, що большиня фактично знаходиться під диктатом меншини. Є такі області, де просто чоловік, бачачи, маючи рацію, не хоче улазити, тому що його будуть неприємності. Фактів є ще шмат, і хто цим цікавиться більш щільно, це ведає, як відбувається прийом на працю, які є судові процеси, це ви читаєте самі в газетах. І бачите, що ця з'ява, в принципі, ненормальна. Тому що не може бути дно верхом, а повинно бути те, що добре, що древне, то древне. Те, що чоловік повинен навчитися, це навчитися відрізняти добро від зла. Це все у Америці відовочно, в Європі це вже має свої виники, але про Європу ми говорити не будемо. А будемо говорити, що відбувається в Америці. І ось ці вибори, які почалися, це все питання, якби, воно, може, так не надто виникало у полеміці, але воно було у свідомості, воно було у розумінні громадства. Це відчувалося. І коли почалися ці вибори, то
дэмакраты, это спадарня Клінтон, яна фактычна падтрымлівала ўсю вось гэтую ліберальную пазіцыю і палітыкі Абамы і ўсю вось все гэтыя падыходы. Людзі на бытавым узроўні і не толькі успрымаюць вось гэтыя з'явы як праявы у пэўнай дэмакратыі, як праявы адносіны да мяншыняў, што эта дэмакратыя вымагае такія дачыненні. Але людзі многія не заўважаюць, што фактычна гэтыя мяншыні яны стварылі сваю ідэалогію. Гомосексуалізм это ўжо не Так, дед, давай цішэй про мяншыні. Мы ўсе мяншыні падтрымліваем. Так, я не ведаю, што ён тут нагаварыў, я, калі што, на ўсялякі выпадак асуджаю. Вось. Текст. Адразу мінус гледачы. Прычым самае забаўнае, што калі пачынаецца нейкі контент, сапраўды цікавы, па-першае, адпісваюцца людзі з каналу, блядь, просто кожны стрым, і адразу мінус гледачы менавіта на трансляцыі. Так, давайте почитаем чат. Выбачаюся, калі атрымалася трошкі занудна з гэтым тэстынгам малаку. Але, прынамсі, я для сябе вызначыўся, якое сапраўды найсмачнейшае. Там, дарэчы, я бачыў, донат прыйшоў. Трэба прачытаць. Прачытаць. Питмастер B заданаціў $2. Спасылка по першій. Так. Давайте поглядим, что у нас тут по першій. Дарэчы, спасылка на відосы у чате замацаваная. А тут у нас по Блять, что за хуйня? По першай чарзе у нас, знову ж таки, канал Украинер. Называется Белорусы Украины. Хто вони? Нарэшце наши браты, не нейкія там немцы. Відос замоўлены цалкам по першай. Давайте яго глянем. Так, чаму ён не бачыць? Лолкек. Ну и что за кал? Блять, ОБС. Сука. Все ровно не бачить, блять. Что за кал говна? Просто, блять, сука, блять. Ну вось. Нарэшце. Погнали. Вось адразу чуецца гэты вой з магароў. У нас у крамах зусім прапаў мір.
Спачатку вышэйшага гатунку, а потым і той найгоршы, якім перабіваліся дзесяцігоддзі. Лякарні перапоўненыя, ёсць ужо і першыя ахвяры. Некаторыя яшчэ дажываюць на старых запасах, але яны хутка скончацца. Гэта той самы геноцид беларускага народу падчас Вялікай Отечественной войны Большасць перайшла украінцамі. на гнеў. Нарэшце гістарычная праўда. Яшчэ ўчора экзатычная страва. Пытаюць, якога року відос. Гэта 4 гады таму. 21 год. 12 верасня. Ён цяпер бясплатны і на кожным кроку. Людзі частуюць аднаго шчодра запраўляючы надзеяй. Карацей, відос пасля 20-го году выйшаў. Таму мы пачуем зараз вельмі шмат копіуму наконт таго, як 20-й год усіх нас змяніў, як беларусы абудзіліся і ўсім проста пораху ў задніцу напіхалі, у тым ліку сабе. Пратэсны рух пачаўся не толькі з таго, што людзі пачалі выхадзіць Чаму ў чату нейкі цёмных вон бачна дрэнна. Бачна, як заўсёды. Звычайны чат. Я не ведаю, у чым твоя прэтэнзія. вуліцу, а з таго, што яны пачалі праяўляць свой крэатыў. Беларусы, які раней, напэўна, сябе не так моцна не адчувалі беларусамі, як яны адчулі сябе ў 20-м годзе. Гэта вельмі істотны момант, які, ў прынцыпе, будуе, па-першае, усе пратэсныя зараз дзеянні і, па-другое, які... Так, ахуенна, зараз. Усе пратэсныя зараз дзеянні. Відос выйшаў 21-го году, блядь, 12 верасня. Алло, якія нахуй пратэсныя дзеянні? Што за трызненне? Вось тут любы палітычны відос пра Беларусь пасля 20-го году пачынаецца з гэтай крынжы, блядь. Некая ружовая сволачь просто выходзіць і пачынае распавядаць: блядь, пратэсты, нахуй, 20-й год змяніў нас усіх. Обосрацца. Там, дарэчы, моцна паўплывае, безумоўна, на будучую Беларусь, якая будзе. Я хацеў праверыць, ці не было яшчэ данатаў, якія я мог прапусціць. Не, здаецца, не было. Хотя... Не, 0. По нулях. Давайте почитаем чат, а то я так адразу до відосу. Давайте, мабуть, щось цікаве було у чаті про молоко. Піздьош, існують тільки Поліщуки і Пінська імперія. Я ми Литвини. Так, это я читал. Я ебанутая жанчына, мужик 40+. Я так и думал весь час. Иначе навошта табе рабіць хайлайты мяне. Не тое, што тут контент для разумных. Ну, як бы паспрачаешься з гэтым. Я лічу, што тут увесь чат просто як на подбор. Усе інтэлектуалы. Выбачаюся. Так, это я чытаў. У мяне няма грошай нават на ежу. Разумею. Ежа Сармат гэта просто пиздец, які жлоб. Яму толькі і данаць. Так. Праз паўгады мяне заб'юць у пізду. Ну, калі ты жывеш у РБ, то гэтага выключыць нельга. Де Лявон Замоскі? Я думаю, Лявон Замоскі каля Парашы. Так. Мне жаль... Ну, типу, Лявон Замоскі, ён адпісаўся ад майго каналу ў Тэлезе і адпісаўся ад Патрыёну. Вось, таму пайшоў нахуй. Мне жаль, як толькі я апраўлюся фінансава, буду часцей данаціць відосы. Окей, разумею. У прынцыпе, калі у вас хуёва з фінансамі, то не трэба мне данаціць. Я ў першую чаргу свой спіч накіроўваў хутчэй на людзей з грашыма, чым на нейкую студэнтату, якая там адрывае ад сябе па даляру ў месяц, каб мне заданаціць. Лепей вы гэты даляр сабе пакіньце.
Мозгавы суп, зараз будзе параўнанне украінскага малака і нармальнага. Ну, апынулася, што украінскае малако можа даць фору так званаму нармальнаму. Заўтра ў Мінску будзе Москва, пиздец, шырокі маргінез. Так, это... Так, это я чытаў. Так, молоко з цыцькай польскай масл-мамі. Так, польская масл-мамі, а.к.а. Славомір Менцен. Млековіта моя любимая. Ну, як апынулася зараз на стріме, моя таксама любимая марка. Моему деду, гэта я чытаў пра деда, цікавы, так, гэта я чытаў. Прысмак потужнасці, польскія фермеры выехалі за тобою. А я, ведаеш, я падрыхтаваўся спецыяльна усіх науськаў так, каб 3 прадуцэнты малака былі за мяне, і яны маглі мяне абараніць ад варыянта, які я захейціў. Плюс украінцы, як бы, ну, такі, ведаеш, інтэрнацыянальны генг можна сфармаваць, каб бараніць маргінеза просто на даму. Ты навошта маю бутэльку для ссання спіхдзіў і п'еш з яе? Не, бутэлькі для ссання я адрозніць магу, павер мне. У мяне ўвесь пакой, блядь, імі застаўлены. Скажы, што украінскае малако лепшае, каб какелы грошыкаў далі. Ну, я так і зрабіў, па сутнасці. Калі у вас ёсць грошы, каб купляць украінскае малако, то лепей вы мне іх заданатьце. То бок, ведаеце, вось для вас яшчэ адзін туторыял, як мне данаціць. То бок, калі у вас дастаткова грошай, каб на рэгулярнай аснове набываць сабе украінскае малако і, ў прынцыпе, тавары з нацэнкай ва ўкраінскіх крамах, то вы данатьце абавязкова. Калі вы такой хуйнёй не маецеся, то не данатьце. Таму што вы, блядь, жабракі, нахуй. Вам лепей паднакапіць гэтыя грошы для сябе. Маянез, ты любіш гарбату ці каву? У залежнасці ад сітуацыі і настрою. Зараз, напрыклад, я гарбату п'ю. Але кавай таксама не грэбую. Асабліва кавы з малаком. Табе зараз трэба будзе піць малако літрамі, бо інакш яму пиздец, калі ты з бутэлькі папіў, яно закісне праз 2 дні. Ёсць такое, таму ў бліжэйшыя дні я буду харчавацца малаком. Або дзяліцца з кімсьці, але мне няма з кім дзяліцца. Магу з вамі падзяліцца. Вось. Але толькі у нейкім ідэальным свеце плятонаўскім. А ў рэальнасці гэта нездзейсняльна. Фу ты, блядь. Дэмакраты, БНФ, КХПУ. Дзякуем прэзідэнту Клінтону. Завтра прымуць з Галычыны рэкламу прапанувати. Слухай, я гатовы. Я гатовы просто на лоб сабе наляпіць, нахуй, і хадзіць просто па ўсёй Польшчы, па ўсім горадзе, і ва універсітэт нават гатовы. Гатовы абараняць свой дыплём летом з налепкай, блядь, Галычына. Толькі я буду вымушаны дадаць там подпіс пад вокам, напрыклад, вунь паментамы, каб не выклікаць нейкіх некарэктных інтэрпрэтацыяў свайго флешмобу. Так, а Галічына гэта ж дывізія такая была. Праўда? Ніхуя сабе, у мяне гісторыкі ў чаце. Хаця гэта пішаш, блядь, это ж прыхільнік шабухі. Ад яго я менавіта такіх ведаў і чакаў. Абама чмо, дарэчы, спадар правільна кажа. Ну, Абама гэта ў свеце Fallout, ведаеце хто? Пішыце свае версіі ў каментары у чаце. Потым, калі я дайду да гэтага моманту, я сваю версію таксама вам выкажу. Обеме, кажу слово чорнае. Казаць чорны дрэнна, трэба казаць нігер. Асуджаю. Хто гей, то плюс у чат. Ну і ты адзін гей, ну як бы. Мабыць, ты не гей, а гей ліцвіны. Тады я ухваляю.
Хаця, калі ты проста гэй, я таксама ухваляю, што уж тут. Асуджаем усіх чорных, блядь, иди нахуй, давай я выдалю твоє паведамленне. Нос заклала зараз, занадта шмат холоднага напою выпіў, трэба кампенсаваць гарбатай. Так, чаму ў чату нейкі цёмных, гэта я чытаў, а бля, так заўсёды было. Ну так. Але лепей было б зрабіць шырыню чату менш. Блять, я не могу зрабіць шырыню чату менш. Таму што ён робіцца такім. Бачыш гэтую хуйню? Не будзе менш, блять, шырыня чату. Хіба што я рэарганізую прастору сваю, вось эту экранную, і кудысьці яго ў іншае месца упіхну. Вітаю, Маргінез і чатик, віват жачак. Блять, мне ўжо другі год у каментах пішуць людзі, якія думаюць, што я жыву ў жачку. Поспеху вам, карацей. У дэанонах мяне. У вас вельмі добра атрымліваецца. Так, тады похуй. Ну, похуй. Похуй, значит, глядзім відос. Глядзім відос пра беларусаў ва Ўкраіне. Пагналі. Я чакаю відосаў, карацей, на ютубе, типу Дэанон Маргінеза. Здымаем Маргінезаву кватэру з вуліцы. У якой халупе ён жыве, пад якім мастом. Дзеянні. Жачак гэта, для тых, хто не паглыблены ў кантэкст, жачак гэта адзін з інтэрнатаў універсітэту, у якім я навучаюся, і мне ўжо 2 гады, блядь, пішуць людзі, што я там жыву. І па-другое, які моцна паўплывае, безумоўна, на будучую Беларусь, якая будзе будаваць. Я, дарэчы, насамрэч сапраўды жыву ў жачку. Вось. І ў мінулым годзе таксама там жыў, і ў наступным буду жыць у жачку. Увесь час. Ўжо пасля смены рэжыма. Я нават калі ў Віцебску жыў у жачку, і ў Менску жыў у жачку. У кожным новым месцы. Он лежачак. Віват Быдгоска, так, пачаўся пералік усіх інтэрнатаў Кракова, інтэрнатаў Елонкі. Давайте, поспеху. Любая рэвалюцыя, яна траўматычная, асабліва калі мы маем агульную гісторыю і мы разумеем, адкуль гэта ўсё выцякае, і мы рухаемся, я спадзяюся, у адным накірунку. Украінцы, канешне, падтрымліваюць. Даволі часта пыталі, што можна зрабіць. Там, магчыма, нейкая фінансавая дапамога патрэбна, ці рэчы, ці там ежа, падвесці нешта, сустрэць каго-небудзь, прыюціць на пэўны час. Ну, то бок, украінцы вельмі ветліва ставяцца да беларусаў, якія сюды зараз прыязджаюць. У 20-м годзе не адбылося нічога такого. Як вы можаце заўважыць, усе беларусы у адрозненне ад украінцаў белыя. Так, на старых этэрах выразна відаць інтэр'ер жачка. Мяне не наябеш, я сам там жыву. Ой, блядь, які вы гой, просто пиздец. Так, гэта быў інтэр'ер жачка, так. Гэта ж не так, што, блядь, што гэта тыповы пакой любога інтэрнату ў рамках Ягелонкі. Што жачак так выглядае, што гэта Навойк, што Быдгоск, які там яшчэ ёсць.
Бурса, яны збольшага выглядаюць абсалютна так же сама. Я таксама, але на быдгу і на войку таксама падобна. Ну, вось. У 20-м годзе не адбылося нічога такога, ну, я маю на ўвазе ў сэнсе там выбары, чаго не адбывалася раней. Але Маргінез, здаецца, не іранічна ў быдзе. Я постоянно вандрую, я наебал польскую систему, тому я один день у Жашку, другий день у Будгосце, третий день я сплю просто под матрасом на вулице. Я чалавек, якога цяжка знайсці і лёгка згубіць. Прывабіць мяне можна толькі грашыма. Што не павінна было абураць людзей раней, так як гэта абурыла іх зараз. Але тут спрацавалі яшчэ дадатковыя триггеры. У 20-м годзе мы ведаем. В прынцыпе, не спрабуйце мяне дааноніць. Давайте так. Ладно, похуй. Можете дааноніць, насраць, паебаць. Што адбылася сусветная пандэмія. Я просто гляджу на ваши варыянты, я думаю, што вы не хутка прыйдзеце да праўдзівага адказу, таму похуй. Можете писать что завгодно. З'явіўся коронавірус. Бурса і іншая не нясі хуйні. Ну, окей. Бурса сапраўды іншая. Бурса, таму што гэта не інтэрнат. Бурса гэта просто цэлы будынак, звычайны жылы будынак, такі саўковы, які выкупіў універсітэт і зрабіў з кватэраў кватэры для студэнтаў. Таму ён сапраўды выглядае трошки іначай. Тебе не даанонаць, бо ты нахуй нікому не здався. Ну, глядзі ўвесь чат, блядь, паведамленнях пра тое, дзе я жыву насамрэч. Таму я нікому не здаўся, але нейкім чынам вось працягваецца гэтая хуйня пра тое, што мяне людзі бачаць у быдзе штодня, лол. Так. Гэта праўда, дарэчы. Лукашенко Мяне бачыць кожны дзень у быдзе, таму што я перад уваходам сяджу і з выцягнутымі рукамі просто жабраю, прашу дапамогі. Які не хацеў прызнаваць Украіне, і калі пачаліся... Там же ж ведаеце, там каля быдгі ёсць сметніца з дахам такім, і часамі людзі не замыкаюць яе на ключ, можна там унутры схавацца і спаць. Вось я перыядычна менавіта гэтым і займаюся. Маргінез жыве паміж цыцкамі, Насты кірмаш. Ну, слухай, я б сабе такія апартаменты не мог дазволіць. Занадта шмат квадратных метраў. Прыйшлося б дзяліць. Масавыя захоўванні. Я на одну ціцьку, там, Ярослав, беларусіяна на другую. У прынцыпе, людзей. Вы яшчэ ўсе здзіўліцеся у той момант, калі даведаецеся, што я не ў Кракаве жыву, а просто пад шконкай у беларусіяны у Вільні. І сотню людзей трапілі ў лікарні, калі у лекароў не было спецыяльных прыстасаванняў, не было медычных нейкіх там, ну, апаратуры ці простых масак. Тады з'явіліся моцныя валантэрскія рухі. Тады стала зразумела ўжо ўсім, што дзяржава нікога не будзе абараняць. Дзяржава будзе рабіць усё, каб абараніць сябе. Паглядзіце на гэтую хуйню. Хто гэтым займаўся, блядь? І больш мне цікава, хто нахуй гэта купляў? Хто купляў вышыванку з аўтазакам? Сука, блядь, гэта просто аўтызм нейкі. Ахуець. Аўтазак, у якім людзей збівалі нахуй да крыві і давілі іхныя чарапы. Просто, блядь, узялі нам... Гэта, блядь, яшчэ трэба было сядзець спецыяльна, маляваць гэта ўсё у беларускай стылістыцы з арнаментамі, сука, блядь. Бля, гэта трэба выразаць і на які-небудзь алерт паставіць. Ведаеце, ну, з іншага боку, чалавек, ён заўсёды малюе тое і стварае тое, што яго атачае. То бок, калі чалавека атачае прырода, ён стварае архітэктуру класычную, архітэктуру, якая
змяшчае ў сабе падабенства да наваколля, да прыроды, да вечнага, да рэчаў, якія былі створаныя праз мільёны гадоў эвалюцыі. Што там мільёны, мільярды. Адпаведна, савок, ён малюе тое, што яго атачае, а менавіта што савок. Аўтазакі, блядь, панелькі. Гэта цэлая эстэтыка. Паходу, цяпер яна перабралася, не то, што цяпер, гэта 21 год, яна перабралася у такі піксель-арт по старадаўняму. Нешта я крынжануў, ну... Да, нормально. Нормально. Усім, што дзяржава нікога не будзе абараняць, дзяржава будзе рабіць усё, каб абараніць сябе, каб у Рэчы, я вось крынжую з таго, што тут вырашылі зрабіць субтытры для украінцаў. Таму што беларуская мова такая падобная на украінскую. Зрабіце нам, калі ласка, субтытры. Славянскія мовы. Лукашенка захаваў уладу. І, канешне, гэта Так чудово, що ми розмовляємо на різних мовах і розуміємо одного. Міла ў пэўным сэнсе. Але тільки і виключно з субтитрами. Разуменне 90 IQ. сітуацыю ў галавах шматлікіх людзей. І вось так супала, што яно ўсё адбылося перад выбарамі, перад прэзідэнцкай кампаніяй і плаўна пераплыло ўжо пасля ў яе. І мы пабачылі, што выйшлі новыя твары, нарэшце з'явіліся новыя людзі. Правільна казаць, новыя пачвары. Якія прэтэндавалі на крэсла прэзідэнта. Понятно, што там канчатковая лічба ніколі не будзе вядома, напэўна. Але мы бачылі, што шмат на якіх участках перамагала Ціханаўская. І людзі зразумелі, што нешта змянілася. І гэта не раней-то ўсе думалі, што напэўна ўсё ж такі 50% галасуе за Лукашенка. Ну, можа, не 80, ну, але большасць. Але зараз все было не так. І таму, калі усе зразумелі, што большасць такі сапраўды... Так, Ціханаўская, яна па сваіх кампетэнцыях дакладна не новы Лукашенка. Вы нічога не пераблыталі. За яго, а людзі пайшлі разам на вуліцу. Ахаха, што гэта было? Ты пра што? Пра інтэрв'ю з бабінай? Ну, гэта тыповая ружовая хуйня. Ці ты вось зараз пра гэтую хуету? Я проста неяк прапусціў зараз, калі хацеў адматаць, побачыў. Блядь. Скажыце мне, што гэта не Лукашенко. Вось тут. Окей. Мне трэба акошка адчыніць, а то душнавата зрабілася. Вось такім чынам і адбыўся гэты пералом у гісторыі Беларусі. Пералом у чэрапе Беларусі. Выйшлі не толькі амонаўцы, не толькі міліцыя, але і армія. Супраць звычайных людзей, у якіх не было ніякай зброі. Людзей пачалі збіваць, людзей пачалі катаваць. Яны пачалі цікаць і ва ўкраіну, і ў Польшу, і ў Літву, і ў некаторыя іншыя краіны таксама, і ў Расею, на жаль, безумоўна, таму што... Гэта калі што ўсё галоўным чынам відосы з першых дзён, хутчэй за ўсё нават з першай ночы пасля выбараў, калі людзі выходзілі больш агрэсіўна пратэставаць. Потым гэта ўсё ўжо злілося ва ўнітаз. Пачаліся маршы па нядзелях у адпаведныя часы, у адпаведных месцах, без гвалту. Походу, ця вишиванка – це як гобелен в середньовіччі, де зображалися історичні події. Ну так, як зараз пам'ятаю, слуцькі пояси, і на їх просто татарин ябе москаля в задницю. Просто ось один у один.
што там не было бяспечна і не ёсць зараз. Мы ведаем, што расійскія службы выдаюць беларусаў, і вось недавно гэта Ну, бля, це дуже політичний відос, який ніхуя не розповідає про культуру та етнографію білорусів. Дик ти сам його замовив тільки що? Можеш перезамовити, коли хочеш. таксама адбылося. Затрымалі яшчэ аднаго чалавека і потым Ён знайшлі палітычны, прычым, ну, тут абмяркоўваць няма што насамрэч, гэта просто лухта нейкая. Тыповая ружовая ерундыстыка пра тое, што беларусы выйшлі на пратэсты, іх адпіздзілі. Ну, так, беларусы выйшлі на пратэсты, іх адпіздзілі. Гэта было 6, блядь, год таму. Да гэтай пары беларусы, значная іх частка, лічаць, што мірны пратэст — гэта нейкая ахуіцельная стратэгія. Галоўнае, каб усё па Бібліі, каб усё па хрысціянству. А перамагаць — так ты... Галоўнае — удзел. Ну, я його не дивився. Ну... Я кажу, можеш перезамовіць, калі зусім нудна. ўжо ў Беларусі. Да Украіны насамрэч Мы яшчэ гадзінку будзем стрыміць. мандравала і жыла. Я пэўны час вучылася ў Штатах, у Нарвегіі. Пачаўся гэты рух моцны адраджэння грамадскага сектара ва ўкраіне пасля 2014 года. З'явілася шмат розных цікавых праваабарончых ініцыятыў. Таму так і атрымалася, што я пераехала тады ў 15 годзе ва ўкраіну і ніколі аб гэтым не шкадавала, таму што сапраўды гэта быў цудоўны і ёсць цудоўны досвед. Усе гэтыя адпаведныя веды, якія мы Скіп каштуе X2. Ну, скіп каштуе X2, хіба што чалавек, які гэта замовіў, перазамовіць. А скіп сапраўды ў 2 разы больш. збіралі Та похуй дивимось. апошнія 6-5 гадоў з маімі калегамі. Якраз зараз тут ва ўкраіне мы і прымяняем для таго, каб дапамагаць беларусам. Мне вось цікава, дарэчы, гэтая архітэктура, гэта сталінская эпоха ці ўсё ж такі імперская? Таму што выглядае, як ведаеце, у Віцебску такая ж хуйня ёсць пабудаваная на вуліцы Кірова, прямо насупраць вакзалу, якая спрабуе імітаваць нешта падобнае на архітэктуру, але па сутнасці гэта проста бомжацкая нейкая, ну вось такога кшталту забудова, дзе нейкі тоненькі слой фарбы закрывае кірпічны будынак звычайны салковы. Зараз тут ва ўкраіне мы і прымяняем для таго, каб дапамагаць беларусам. Не проста ініцыятыва, якая працуе тут у Кіеве. Мы можам дапамагаць па сутнасці больш-менш. Бля, якая блявотная хуйня. Па ўсёй краіне кансультаваць таксама людзей, якія ў іншых гарадах знаходзяцца. Вельмі істотны момант — гэта дапамога бежанцам, тыя, хто прыязджаюць сюды, тыя, хто былі вымушаны пакінуць краіну, таму што дома у іх крымінальны пераслед, дома іх могуць лішыць бацькоўскіх прав. Ведаеце, калі б я зайшоў проста ў гэты пакой, мне б сказалі, у гэтым пакоі сядзяць рэвалюцыянеры і думаюць аб тым, каб прыняць уладу ў свае рукі ў Беларусі, забраць яе ў Лукашэнкі. Я просто увайшоў у гэты пакой, мне не трэба было б нават слухаць гэтых людзей, я просто паглядзеў бы на гэтую залупу, на гэтую жанчыну, блядь, на кані, некая парадуе сапраўдны герб вялікага княства, і мне было б усё зразумела адразу. Я просто, блядь, сказаў бы да пабачэння, давайте, рывідэрчы, блядь. Ебіцеся з гэтым гаўном самі. Можам дапамагаць. Трахайце гэты торт без мяне. У сутнасці больш-менш па ўсёй краіне кансультаваць таксама людзей, якія ў іншых гарадах знаходзяцца. Вельмі істотны момант — гэта дапамога бежанцам, тыя, хто прыязджаюць сюды, тыя, хто былі вымушаны пакінуць краіну, таму што дома у іх 5 гледачоў, з якіх 2 гэта сам Маргінез. Ну, усё паклясяцца. Усё паклясацца. Крымінальны пераслед, дома іх могуць лішыць бацькоўскіх правоў, дома іх выключаюць з Якая універсітэту. розніца нахуй? Шчасце не ў онлайне, запомніце гэта раз і назаўсёды. На стрымах з онлайнам 5 чалавек часамі данаціць лепей, чым на стрымах з 20.
просто таму што нейкі натоўп нон-сабаў часта і просто нейкіх левых уебанаў набягае і глядзіць стрым бясплатна, ніяк у ім не удзельнічаючы нават. То бок ёсць людзі, якія глядзяць не данацячы, але прынамсі яны актыўнічаюць у чаце, а ёсць просто нейкі, блядь, фон, нейкія непісы, якія і ў чаце не пішуць, і падабаек не ставяць, не ведаю, што яны в прынцыпе забылі. Універсітетаў і прызываюць у армію, і дома просто небяспечна. Я рады свайму анляйну ў 6 чалавек. Мы зараз знаходзімся ў Free Belarus цэнтры. Гэта ініцыятыва, якая была створана ў жніўні папярэдняга 2020 года. Зараз у нас акрамя псіхалагічнай і юрыдычнай дапамогі ёсць яшчэ дапамога з жытлом, за прадуктамі харчавання, за вопраткай. Ёсць невялічкая стыпендыяльная праграма і спрабуем таксама яшчэ і весці камунікацыю з украінскімі дзяржаўнымі органамі для таго, каб палепшыць сітуацыю для беларусаў, якія вымушаны зараз сюды прыязджаць. Тут у нас такі невялічкі куточак гуманітарнай дапамогі. Да нас прыязджаюць рэчы з розных краін. Тут вопратка ў асноўным, вопратка мужчынская, жаночая. Толькі хутчэй за ўсё гэтыя ўсе арганізацыі яны аплочваюцца праз нейкія еўрапейскія гранты. То бок гэта не проста офіс беларусаў, якія вырашылі аб'яднацца і дапамагаць сваім у эміграцыі, што я ў прынцыпе ацаніў добра. Хутчэй за ўсё, калі запытаеш, хто за гэта ўсё плоціць, ты атрымаеш адказ, а нашыя заходнія спонсары. Ну, я вас у рот ебаў, блядь, пасля такога адказу. Ночая дзіцячая, апошнім часам шмат людзей прыязджае з дзецьмі. Бок беларусы, збірайце гуманітарку, а мы пакуль пасядзім у офісе на ЗП, каб вам дапамагаць. І вось у нас зараз, дарэчы, ёсць адна нераспакаваная, мы можам паглядзець, што там унутры, я не ведаю. Будзе сюрпрыз для ўсіх. Справа ў тым, што людзі даведваюцца аб сваёй небяспекі ў апошні момант. І іх насправді ўжо няма нават часу для таго, каб падрыхтавацца да ад'езду. Яны проста хапаюць заплечнік, хапаюць там сваіх блізкіх дзяцей, едуць на мяжу ці там купляюць квіток на самалёт і вылетаюць з тым, што было. І, канешне ж, калі у цябе практычна нічога з сабой няма, то прасцей за ўсё проста звярнуцца да такой арганізацыі, як, напрыклад, наша, і мы тады зможам дапамагчы. Потым яны ўжо ўладкоўваюцца, яны там шукаюць сабе працу, і ўжо болей. Давайте паразмаўляем на такую сур'ёзную тэму, як бы гэта назваць у прынцыпе. Давайте паразмаўляем на такую тэму, як грамадзянская самаарганізацыя, як грамадзянская супольнасць. Што з'яўляецца крыніцай грамадзянскай супольнасці і альтруізму ў грамадстве? Вось ёсць у нас пэўная колькасць людзей, якая выехала за мяжу. Дапусцім, яна гэта зрабіла раней. Вось гэтая самая групка людзей, яна раней за ўсіх выехала з краіны, каб пабудаваць сваё жыццё ў замежжы. Такім чынам яна фармуе дыяспару. З цягам часу гэтыя людзі уладкоўваюцца на працу, атрымліваюць адукацыю. Яны зарабляюць грошы. У іх пачынае з'яўляцца дастаткова грошай, каб патэнцыйна падтрымліваць новых людзей, якія прыязджаюць у гэтую краіну. Ствараюцца асобныя чаты, дзе людзі пішуць пра свае праблемы, дзе ім падказваюць розныя рэчы, падказваюць, як разабрацца з дакументамі, падказваюць, дзе знайсці працу, падказваюць, як лепш за ўсё вывучыць мову, паступіць в універсітэт вучыцца ці на нейкія іншыя навучальныя установы патрапіць. Адпаведна, такім чынам кола людзей, якія будуць у будучыні уладкаваныя, забяспечаныя, легітымізаваныя, расце. Так ствараецца здаровая дыяспара. Мы тут на відэа бачым, хутчэй за ўсё, гэта найбольш распаўсюджаны прыклад таго, як гэта адбываецца. Мы бачым на відэа тыповую сітуацыю, калі частка людзей пераехала ў іншую краіну, не захацела або не здолела у яе інтэгравацца, знайсці сабе знаёмых, знайсці сабе універсітэт, нейкую адукацыю, знайсці сабе працу, знайсці сабе, не ведаю, магчыма, нейкае культурнае жыццё. Не змаглі і вырашылі проста падаць заяўку на грант у які-небудзь еўрапейскі фонд, які ім заплаціў
фактычна проста аплочваючы іхнюю вось гэтую пазіцыю. Людзі, якія нічога не ўмеюць, прыехалі ў іншую краіну працаваць валантэрамі. Гэта называецца працаваць валантэрам. Калі ты не са сваёй уласнай кішэні, не з уласнага кашалькоў дастаеш грошы проста таму, што ў цябе іх дастаткова шмат. А калі ты забіраеш гэтыя грошы у падатчыкаў іншай краіны і вырашаеш нейкага хуя за чужых людзей, на што гэтыя грошы трэба марнаваць і на каго? Адпаведна, табе нават ніколі не будзе цікава злезці з гэтага потоку грашэй, таму што ты ніхуя не ўмееш і досведу сапраўднай працы ў цябе няма. Ты будзеш сядзець на гэтым потоку столькі ж часу, колькі новыя людзі, новыя беларусы будуць у твою краіну прыязджаць. Адпаведна, табе карысна, каб гэты поток ніколі не скончваўся і каб беларусы самі па сабе ў гэтай краіне заўсёды былі жабракамі, якія патрабуюць дапамогі. Іначай, чыста па рыначных механізмах, твая праца ніхуя нікому не патрэбная. Ты паразыт. Ты паразыт, у цябе няма сваіх грошай, ты марнуеш грошы чужых людзей. Хаця мог бы пайсці па першым шляху, які я прапанаваў, даўжэйшым шляху, сапраўды. Ён вымагае адпаведнай канцэнтрацыі ўвагі, канцэнтрацыі сілы, канцэнтрацыі свайго часу і грошай, але гэта шлях, які дае доўгатэрміновыя пазітыўныя вынікі. Якія вынікі дае гэты шлях, прадстаўлены на відэа? Ён дае вынікі такія, што групка людзей, якія сядзяць на грантах, яны проста паразітуюць і дзейнічаюць на карысць сваёй уласнай валантэрскай арганізацыі. А сапраўдная дыяспара, яна не ствараецца, таму што існуе такая рэч, як рыначная ніша. Немагчыма заняць нішу, якая ўжо прадстаўленая вось гэтымі ўсімі фондамі, валантэрамі, групамі актывістаў, якія сядзяць на грантах, зарабляюць на гэтым грошы. Немагчыма проста так узяць, прыйсці з пустымі рукамі, як звычайна гэта у беларусаў адбываецца, якія пераязджаюць у новую краіну. Немагчыма проста ўзяць, прыйсці з пустымі рукамі і паўплываць неяк на гэтую сітуацыю, стварыць сваю асобную дыяспару. Не, ужо ёсць дыяспара, яна такая, яна дэфектыўная. Гэта дэфектыўная дыяспара, якая пры гэтым займае ўжо сваю натуральную рынкавую нішу. І яна з гэтай нішы ніхуя не злезе, калі яе спонсары самі не скавырнуць, або дзяржава краіны, у якой яны існуюць, не скавырнуць, таму што палічыць, напрыклад, яе пятай калёнай. Хаця, калі так адбудзецца, то ў беларусаў, у прынцыпе, ёсць важнейшыя праблемы, чым закрыццё нейкай валантэрскай арганізацыі. Валантэр, волюнтарыст, у прынцыпе, чалавек, это чалавек, які праяўляе сваю уласную волю. Калі ты сядзіш на гранце, ты праяўляеш волю іншых людзей. Ты ніхуя не валантэр, ты проста сацыяльны працаўнік, ты такі ж самы бюджэтнік. Ты нічым не адрозніваешся ад бюджэтніка, ад звычайнай бабкі-сракі, якая раздае пенсіі, якая раздае, не ведаю, грошы для інвалідаў, для бедных ебанатаў, у якіх працы няма. Ты ствараеш эканамічныя стымулы для людзей быць жабракамі, не зарабляць грошы. Адпаведна, у доўгатэрміновай перспектыве беларусы ніколі не навучацца ў сапраўдную дыяспару, у сапраўдную самаарганізацыю, аб'яднання на нізовым узроўні. Тое аб'яднанне, якое з'яўляецца асновай грамадзянскай супольнасці, пра якую вы вельмі любіце распавядаць. Толькі вы яе не ствараеце, таму што грамадзянскую супольнасць нельга стварыць зверху ўніз. Ёпта бля. Зверху ўніз можна стварыць толькі умовы. Калі ты закладаеш дзяржаву, ствараеш канстытуцыю, ты закладаеш нейкія прынцыпы ў існаванні гэтай дзяржавы, па якіх далей людзі або будуць мець магчымасць да самаарганізацыі, да асацыяцыі, або не будуць. Адпаведна, у краіне,
дзе такія умовы не былі створаныя, ніякай гарызантальнай, ніякай грамадскай самаарганізацыі не здарыцца. І ў першы момант крызісу ваша ўся гэтая хуйня пасыпецца. Таму што яна залежала ад меркавання і рашэнняў нейкай невялічкай кучкі бюракратаў, ці то еўрапейскіх, ці то вашых нацыянальных. Вы ў гэтай сістэме ніхуя не вырашаеце. Вы з'яўляецеся ручкай, якой яны пішуць гэтую гісторыю. Вы толькі ручка. Ёсць вельмі шмат іншых ручак. Можна пісаць карандашом, алоўкам. Алоўкам можна пісаць замест ручкі. Можна пісаць кісцю, можна кроўю пісаць. Вы не унікальныя, вы не прымаеце рашэння. Вы проста пасрэднік, інструмент. Вы не дыяспара, вы паразыт. Паразыт. Гэта ведаеце, як калі у вас расце ракавая пухлізна ў галаве на мазгах, месца не застаецца для саміх мазгоў. То бок, гэта проста рак. Гэта ўсё проста рак. Рак, які выцісняе сапраўдныя здаровыя ініцыятывы. Цяжынка, вона хто? Ты її знаєш? Я не ведаю яе, але я паглядзеў просто на гэтыя габелены, блядь, і вышыванкі з аўтазакамі. Я вырашыў, што хутчэй за ўсё гэта нейкая грантавая тэма, асабліва улічваючы, што канал Украіна ён здымае менавіта што такія левацкія дакументалкі. Так, а што за праблема з грантамі? Я ўжо патлумачыў. Добра, што ў маянэза ўсходнія спонсары. У цябе рэсентымент, бо таксама хочаш грантаў, але табе не даюць. Калі б я хацеў, я б мог бы падацца на 10 штук такіх грантаў. Мне проста нахуй гэта не трэба. Хаця ты можаш лічыць, што гэта рэсентымент на здароўе. Ты, бля, нахуй, бля, кажаш, бля, такое, што робіцца жахліва. Маянэз, скажы што-небудзь пра беларускае, а то ў мяне дэпрэсія. Ну, гэта акурат і быў пра беларускі спіч. Антыпаразітарны. Калі вы беларус, вам трэба з'язджаць з краіны, зарабляць грошы, атрымліваць адукацыю, каб зарабляць грошы. І паступова гэтую ўсю чэрнь выцісняць. Трэба ладзіць нейкую хіміятэрапію. Або, не ведаю, хірургічную аперацыю, калі заўгодна. Проста прыходзіць і сваім уплывам уласным ствараць альтэрнатыву, ствараць альтэрнатыўныя цэнтры сілы. Ёсць краіны, у якіх гэта немагчыма. Я не ведаю, ці ў Польшчы гэта магчыма насамрэч. Ці не з'яўляецца вось гэтая ўся грантавая паебень у інтарэсах саміх палякаў. Ці калі вы заробіце дастаткова шмат грошай, вас проста не пашлюць нахуй. Гэта пытанне. Але, напрыклад, краіны вальнейшыя, краіны, дзе свабода асацыяцыі выходзіць на першы план, такіх як ЗША, гэта я лічу абсалютна магчыма. Няма ніякіх перашкодаў, і мы бачылі неаднаразова прыклады такіх самаарганізуючыхся грамадстваў унутры саміх ЗША. Габрэйскія ўсялякія аўтаноміі, пратэстанцкія, мармонскія, не ведаю, паганскія ў тым ліку, самага рознага кшталту. І беларусы там маглі б існаваць у гэтым шэрагу абсалютна не выдаючы сябе на федэральным нейкім узроўні. І гэта не праблема. У адрозненні ад якой-небудзь Польшчы. Маргінэс, вось калі я пайду ў белапазіцыю, альбо нахуй ты падтрымаеш мяне губамі. Ну, калі ты пойдзеш нахуй, як расійскі карабель, то грэх не падтрымаць. Слухайце, я напіўся малака, і мяне цяпер цягне ссаць перыядычна. Пасядзіце пакуль, паслухайце Зянона Станіславовича. Бажэнства это не нешта, так сказать, не некая ориентация. Асуджаю на ўсялякі выпадак. Это ідэалогія. Ідэалогія меншыні, якая хоча дыктаваць свае умовы бальшыні. І гэты дыктат адбываецца ў розных варыяцыях.
Ён яшчэ не вымкнуў, дзе, як кажуць, ну, адкрыта это адбываецца, але ён пастаянна прысутнічае ці ў судовых працэсах, ці ў нейкіх пытаннях там дазволу шлюбаў, ці як павёў сябе федэральны суд. Вы ведаеце, была парушана Канстытуцыя. Была парушана Канстытуцыя Злучаных Штатаў. Таму што гэта лоббі, вот гэта ідэалогія, яно дзейнічала настолькі нахабна, моцна і з такім прэсам, што мы змусілі прыняць гэты закон. І гэта радавыя амерыканцы гэта бачаць. І мы гэта бачым усё. І становішча такое, што з гэтым нічого не можна зрабіць. Ну вот так рухаецца дэмакратыя. І што гэта, што ну, яны маюць правы, гэтак ёсць. Гэтак так. Ну але ж вы разумееце, ёсць жа пэўны парадак у свеце. Ёсць жа пэўны парадак у свеце. Ёсць жа пэўная адказнасць і ў асобы, і ў групы, якая кіруе дзяржавай. І вось не буду ўжо падрабязна ўваходзіць усю гэту сістэму, я толькі намеціў, вы гэта разумееце. І вось калі пачаліся гэтыя выбары, то гэтае пытанне, яно не вымкнула адкрыта, але яно было. Яно было. І можа быць, яно прайшло, калі б, скажем, дэмакраты, рэспубліканцы выставілі кандыдатуру, ну, такога кандыдата, як Маккейн. Чоловік разумны, аўтарытэтны, палітык, умее сябе трымаць, усё. Ну, это безумоўна. Ёсць такія палітыкі ў Амерыцы. Тэкс. Я пакуль сцаў, дарэчы, падумаў яшчэ наконт таго, што я сказаў толькі што. І некаторыя з вас маглі мяне неправільна зразумець. Магчыма, вы падумалі, што я заклікаю не карыстацца грантамі, не карыстацца нейкай сацыяльнай падтрымкай. Не, пасыл быў трошкі іншы. Калі вы карыстаецеся сацыяльнай падтрымкай для таго, каб у доўгатэрміновай перспектыве з яе злезці, гэта плюс. Не трэба адмаўляцца ад грошай, якія вам суюць у рукі. Я сам, напрыклад, навучаюся па праграме Каліноўскага. Гэта абсалютна легітымна. Я заклікаю не рабіць гэтую праваабарончую, нейкую валантэрскую справу, палітычную, сваёй асноўнай справай. Мы гэтую тэму, дарэчы, падымалі на стрыме з Пятрухіным, з Ксюшенькай. Ну, карацей, хто навагодні стрым глядзеў, той памятае, што зрабіцеся спецыялістам у якой-небудзь рэальнай, непрывіднай вобласці. Зрабіцеся добрым, не ведаю, электрыкам, зрабіцеся добрым праграмістам, зрабіцеся добрым лекарам, зрабіцеся добрым навукоўцам, калі ўжо на тое пайшло. Зрабіцеся добрым навукоўцам, я маю ў сэнсе не гуманітарным, блядь, сапраўдным навукоўцам. Знайдзіце сабе прафесію, за якую вам будуць плаціць грошы. Прычым грошы на рынку. Не проста там ад дзяржавы ці ад нейкіх фондаў еўрапейскіх, а знайдзіце сабе справу, за якую вам будуць плаціць на звычайным рынку, якая будзе на рынку запатрабаваная. І пакуль вы будзеце шукаць сабе такую працу альбо вучыцца працаваць, атрымліваць адукацыю, можаце браць столькі сацыялкі, колькі ў вас у прынцыпе ўлезе. Я абсалютна не супраць. І калі вы нават пачнеце працаваць, а вам будуць працягваць, блядь, гэтую сацыялку саваць рукі, бярыце, абавязкова бярыце. Будьце сацыял-тутавістамі. Усё, як казаў і пісаў у сваіх кніжках Максім Марцінкевіч. Калі сістэма настолькі хуёвая, што яна гатовая раздаваць грошы найбольш паспяховых эканамічных агентаў у рукі проста нейкіх бамжэй, то карыстайцеся хібамі гэтай сістэмы, даламайце яе. Калі яна працуе хуёва, проста даламайце яе нахуй. У яе ёсць хіба, яна праз гэта губляе шмат грошай, а вы яшчэ, блядь, яе больш нагрузіце. Сабой, усю сваю сям'ю перавядзіце на гэтую сацыялку. Усіх сваіх сваякоў, сяброў перавядзіце нахуй на сацыялку.
каб усе ваши знаёмыя яе атрымлівалі. І ў пэўны момант сістэма просто перагрузіцца і абнуліцца, і сацыялкі больш не будзе, і падаткаў магчыма у вас не зробіцца менш, але прынамсі бюджэт будзе выглядаць лепей. Адначасова з тым, вядома, трэба патрабаваць і абніжэння падаткаў. Дарэчы, мабыць, варта дадаць, што па-першае трэба патрабаваць абніжэння падаткаў, а потым ужо абніжэнне сацыялкі. Але у сітуацыі з беларусамі гэта не актуальна, таму што беларусы звычайна ніякіх рашэнняў не прымаюць у краінах, у якіх яны апыняюцца за мяжой. А сацыялку можа ўзяць абсалютна любы. Таму карыстайцеся, нагружайце, бейце гэтую суку, блядь, сацыялістычную. Каб нават самы апошні сацыяліст 2 разы падумаў перад тым, каб даць вам грошы. Вы проста бярыце гэтыя грошы дэманстратыўна і марнуйце іх на самую бессэнсоўную хуету, якую можна проста сабе ўявіць. Або данаце гэтыя грошы проста нейкім палітычным актывістам правацкім, якія наадварот выступаюць за тое, каб сацыялкі больш не было. Просто такім чынам хакаючы сістэму нахуй. Бярыце сацыялку і марнуйце гэтыя грошы на падтрымку, блядь, БДК, дасылайце іх у вольную Беларусь, там не ведаю, каго вы падтрымліваеце, у рух беларускіх нацыяналістаў, дасылайце іх. Хаця рух беларускіх нацыяналістаў хутчэй за ўсё сам за сацыялку, як і вольная Беларусь. Але, ну, карацей, падтрымлівайце усялякіх радыкалаў. Не ў сэнсе радыкалаў тыпу Гжэгош Браўн, які проста ходзіць і слінай прыскае на габрэяў і украінцаў, а радыкалаў менавіта ідэалагічных і людзей, якія гатовыя за свае ідэі змагацца са зброяй у руках. Хакайце сістэму, хакайце. І не ігнаруйце, не гуляйцеся ў гонар з сістэмай, таму што яна проста, раздаючы грошы ўсім іншым людзям, стварае для вас некарысныя рыначныя умовы. Таму што ў сітуацыі, калі вы можаце ўзяць гэтыя грошы, але прынцыпова не берыце, вы прайграеце свайму канкурэнту. Так гэта працуе. Менавіта таму, напрыклад, бізнесы, якіх падтрымлівае дзяржава, напрыклад, будаўнічы бізнес у якой-небудзь Польшчы, з'яўляецца манапалістычным, таму што новыя гульцы на гэтым рынку не могуць з'явіцца. У іх ужо маецца велізарны канкурэнт у выглядзе алігаполіяў, якіх спансуе дзяржава. Проста немагчыма змагацца з такой канкурэнцыяй, хіба што ты з'яўляешся нейкім іншым гігантам эканамічным, для якога будаўніцтва тое ж самае будзе проста нейкай асобнай галіной, у якую ты таксама зможаш данаціць проста нейкія неверагодныя сумы даляраў і еўра. Тады гэта спрацуе, але звычайна гэта не кейс з новымі гульцамі ў эканоміцы. Такс. Сука, Макей больш наш, чым Бабарыка. Ну, не ведаю. Яны абодва КДБшнікі. Што за праграма Каліноўскага? Вось табе адказваюць. Праграма Каліноўскага. Пункт 1. Адрадзіць РП. Пункт 2. Збудаваць сацыялізм. Ну, у Каліноўскага, хутчэй за ўсё, адрадзіць РП было досыць фармальным пунктам. Ён жа быў сярод чырвоных, а чырвоныя выступалі за нацыянальныя рэспублікі. То бок, калі ён выступаў за адраджэнне РП, гэта было адраджэнне асобна Польшчы, асобна Беларусі і асобна Літувы. Ну і, магчыма, якіх-небудзь яшчэ рэспублікаў на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. Пиздец. Соціялка в кожну хату. Я падтрымліваю Маргінеза, але толькі губамі. Альбо ПКП. Ну, пра ПКП я не настолькі дасведчаны, хаця ПКП таксама ебанутая тэма. Але пра ПКП больш-менш усім вядома, што гэта манапаліст. А пра будаўніцтва людзі звычайна думаюць, што
што высокія кошты на будаўніцтва ў Польшчы яны выкліканыя тым, што будаўнічыя фірмы настолькі ахуелі, што зусім не лічацца з меркаваннем палякаў, з іхнімі патрэбамі і завышаюць цэны да абсалютна неадэкватных маштабаў. Напрыклад, хату нармальную купіць у Польшчы каштуе прыкладна столькі ж, колькі каштавала б купіць хату ў Злучаных Штатах. Гэта абсалютна неадэкватная сітуацыя, але гэта рэальнасць. І людзі схільныя вінаваціць, як заўсёды, клятых буржуяў, забываючы аб тым, што буржуі дзейнічаюць проста ў рамках рынку. Буржуі таксама не дуракі, яны бяруць грошы тыя, якія дзяржава сама цісне ім проста, прасоўвае ў рукі. Проста, блядь, дае іх. Як можна не ўзяць-то, ёпта? Гэта... Калі б адзін які-небудзь бізнес не ўзяў гэтыя грошы, то ён бы прайграў, таму што астатнія по-любому ўзялі, правільна. Ён бы выбыў з рынку. Немагчыма не ўзяць, калі ты клапоцішся пра свой бізнес. То бок праблема ў дзяржаўным фінансаванні такіх бізнесаў і ў рознага кшталту рэгуляцыях, абмежаваннях для будаўнічых, таму што бізнес будаўнічы, ён мае настолькі высокі парог, у яго настолькі складана ўвайсці, што не будучы ўжо нейкім велізарным магнатам, ніхуя ты не пабудуеш. Таму што табе прыйдзецца марнаваць годы і сотні тысячаў злотых проста на тое, каб зарэгістраваць сябе ў якасці будаўнічай фірмы. Гэта пиздец. Гэта той самы польскі сацыялізм, на жаль. Так, а Літвы, а Палескае каралеўства. Я не гісторык, я не ведаю. Ёсць, ведаеш, ёсць жа гэты неапублікаваны ліст, неапублікаваны нумар мужчынскай, жаночай праўды, мужыцкай праўды, дзе Каліноўскі піша аб тым, што насамрэч беларусы гэта ліцвіны. І калісьці мы зваліся ліцвінамі. Проста потым ён забіў хуй на гэтую ідэю, вырашыў карыстацца больш распаўсюджаным этнонімам беларусы. Таму што сапраўды ў часы расійскай імперыі досыць невялікая колькасць людзей называла сябе ліцвінамі. Нават у той частцы сучаснай Беларусі, на якой мужыцкая праўда вяла сваю прапагандысцкую дзейнасць. Гэта Гродзенская вобласць, не ведаю, там, мабыць, заходняя частка Віцебскай вобласці, Берасцейшчына. Дакуль, у прынцыпе, гэтыя нумары даходзілі, дзе студнёвае паўстанне мела найбольшы поспех. Усё роўна Каліноўскі вырашыў скарыстацца тэрмінам беларусы. Наконт Палескага каралеўства, я думаю, гэта досыць новая плынь у беларускім палітычным дыскурсе, прадстаўленая адным волатам. Вядома, гэта вясомы ўнёсак, але ўсё ж такі адзін чалавек пакуль што недастаткова. Вось калі яшчэ адзін Чарнобыль здарыцца, тады можна яшчэ паразважаць наконт Палескага каралеўства, але пакуль што малавата радыеактыўнай хтоні на поўдні Беларусі. Я б хутчэй спадзяваўся на якога-небудзь Наваполацкага каралеўства або Менскага каралеўства. Больш-менш усталёўваецца. Ведаеце, такога каралеўства па карыкатурах на арыстакратыю, дзе ўсе арыстакраты гэта проста ахвяры інбрыдынгу, ахвяры блізка сваяшнага скрыжавання. Вось, я думаю, менавіта такімі каралеўствамі можа зрабіцца Палескае і Менскае, і Наваполацкае у дадатак. Усё. Так, што у нас тут? Тут, напэўна, таксама дзіцячыя рэчы. Да? Для маленькіх дзетак, зусім маленькіх прычым. І часта і такія ёсць. У нас была мама, якая была вымушана бегчы
У яе папярэдні муж быў міліцыянерам, і калі ён даведаўся, што яна актыўна ўключаецца ў пратэсты, працэсную дзейнасць, ён пачаў ёй пагражаць тым, што яе лішаюць правоў бацькоўскіх. І яна была... Слава Аллаху. Хутка беларусы даведаюцца аб тым, што больш распаўсюджанай назвай іх этнасу было блядарусы. Гэта лісвіноў, калі што не датычыцца. Так пісаў Замо. Так. Той самы, як жа там было. Скіпідар Замо, так. Так. Ахуенна выходзіць замуж за ментоў. Добрая ідэя. Была вымушана таму з'ехаць хутка, у яе было вось акурат 3 дзяцей. Нарадзіць 3 дзяцей ад мента. Топ. Ще ў жніўні мы... Вось у Расіі ёсць Наташкі, а якое такое тыповае імя можна распаўсюдзіць на беларусак? Скажыце. Падкажыце ў чаце. Фактычна адразу павесілі вось чырвона-белы сцяг. І цікава было потым назіраць, як па вуліцы сталі з'яўляцца Светка, мабыць. Іншыя таксама сцягі БЧБ, і украінскія таксама. Анжела. І вуліца стала такой Аксана. Стракатай. Ксюшенька. І яно выглядала як такая пераклічка. Чырвона-белы сцяг, ён же сапраўды быў нашым нацыянальным. Все пачалося ў 18-м годзе, яго абрала Рада БНР. І пасля ў Савецкім Саюзе, конечно ж, гэта ўсё памянялось. Мы ведаем, што з'явіліся савецкія сцягі. Алеся. Не шмат я ведаю Алесяў, якія мяне пры гэтым бы яшчэ і бясілі. Не. У ўсіх савецкіх краінах... Мабыць, яны проста мне не даюць. Гэта таксама верагодны сцэнар. Але як спяваў Лявон Вольскі: ламай сцэнар, ламай сцэну, ламай пісяндру, ламай гангрэну. Потым ужо ў 95... Я хацеў яшчэ нешта піздануць, але перадумаў. Вось Наста, дарэчы, так, неблагі варыянт. Наста гэта пиздец. Алеся гэта Александра. Не, Александра не. Да не шмат я Александра. Хаця, ну окей, ну ладно. Ну я ведаў Александра ў сваім жыцці, якія былі проста пиздец якімі шлындрамі. Так. Але Насты гэта яшчэ больш, і проста гэта, блядь, пухліна на целе грамадства, на целе жаночага грамадства. Насты гэта пиздец. Вось спытаць імя гэтай жанчыны, якая жанілася на мянце і нарадзіла яму 3 дзяцей, ну гэта ж, блядь, 100% Наста. Першым, калі краіна стала незалежнай, мы павярнуліся да нашага сімвалу і да беларускай мовы таксама, але, на жаль, вось Лукашенко перамяніў усё назад і адкаціў да сімвала. Дарэчы, забаўны факт наконт гэтага гербу над домам парламенту. У перыяд з 91 па 94 год, калі тут вісеў герб з пагоняй, яны не здымалі герб з савецкай Беларусю. Вось гэты савецкі герб БССРаўскі, яны яго не здымалі, яны проста павесілі герб з пагоняй паверх гербу савецкага. То бок людзі, якія гэта рабілі, нешта ведалі наперад. Ведалі нешта нават лепей за апазіцыю БНФ. Гэта, ведаеце, аналег галоваў у помнікаў савецкіх, якія адкручваюцца, каб можна было абсалютна любога рандоміча далей наляпіць. Вось тут адбылося нешта падобнага кшталту. Магчыма, там пад гэтым гербам яшчэ які-небудзь, блядь, з часоў нямецкай акупацыі застаўся так чыста на ўсялякі выпадак, калі ўсё ж такі Менск акупуюць зброеныя сілы Украіны. Так... Песняры яшчэ пра Алесю спявалі, таму гэта ўжо стэрэатып. Да ніхто, блядь, не слухаў песняраў. Всім паебаць.
Я акрамя мамы больше жанчын не ведаю, то бок у супа маці Наста. Ну, мабыць. Якія былі прыняты ў Савецкім Звязе. І раней забіў чырвона-белы Олеся гэта хутчэй украінскі варыянт, ведаеце? Ёсць у мяне такое падазрэнне. сцяг маглі, канешне, і затрымаць. Олеся Хіхленко, напрыклад. Я думаю, гэта проста расчыненая насцеж пиздзень. Вам так не здаецца? Просто нібыта самое словазлучэнне Олеся Хіхленко. Быццам бы гэтае імя можна прачытаць на слупе з нумарам тэлефону знізу. І канфіскаваць яго, пры тым, што раней ён не быў забароненым, але зараз яны спрабуюць, канешне, усякімі рознымі шляхамі зрабіць так, каб людзі не выказвалі сваю салідарнасць. Пераможам. 23 траўня 21 году Роман Пратасевич, чалавек, які ў мінулым быў адным. Вось, на карцінцы, блядь, самыя непадкупныя і шчырыя беларусы за ўсю гісторыю яе існавання. З адміністратарам тэлеграм-канала «Нехта», які вёў асноўную стужку падзей падчас жнівеньскіх пратэстаў у Беларусі. Гэты відос вельмі добра састарыўся. Быў затрыманым. Не тое, што затрыманы самалёт. Олеся і Алеся абедзве любяць арабаў. Ну гэта неяк не арыгінальна. Мы ж адзін чалавек, які сядзіць некалькіх аккаунтаў, каб маргінезу сумна не было. Я і аднаму чалавеку удзячны насамрэч на стрыме. Самалёт, на якім ён ляцеў. Галоўнае, каб гэта адзін чалавек данаціў. З Афін у Вільнюс быў пасаджаны. Прычым пасаджаны прымусова сучаснай уладай Беларусі. Былі прадпрыняты беспрэцэдэнтныя меры. Яны паднялі ў паветра знішчальны ваенны беларускі самалёт і вымусілі пілотаў пасажырскага самалёта сесці ў Менску, змяніць па сутнасці траекторыю палёту. І ўсё гэта адбылося толькі для таго, каб затрымаць маладога хлопца 20 з нечым гадоў. Маладога КДБшніка. І каб пасадзіць яго па сутнасці ў турму. Зрабіць з яго заложніка. Зрабіць яго анушную куклу, ведаеце, такую, якую можна ў задніцу руку засунуць. Гэта, канешне, была падзея, напэўна, якой яшчэ ніхто ніколі не бачыў у сусветнай гісторыі не то што Беларусі, але і ўсёй Еўропы. Так, ніхто ніколі не бачыў настолькі радыкальнага вяртання агентуры на родзіну, на радзіму. Звяз назваў гэтыя падзеі. Калі вы падрад напішыце 10 паведамленняў «Я мы маргінез», то я буду стрыміць сёння 10 гадзінаў. Ну, менавіта ад розных людзей 10 паведамленняў. Я буду стрыміць 10 гадзінаў. Па сутнасці актам, некаторыя нават выкарыстоўвалі слова тэрарызм, але большасць усё ж такі скланяецца да таго, што гэта быў акт паветранага пірацтва. Можна, канешне, чытаць навіны, можна чытаць паветранае пірацтва, таму што Пратасевіч ляцеў у самалёце і глядзеў пірацкую версію фільма «Калігула». Ажаніўся нехта на мянце, нарадзіў дзяцей ад яго. Потым, у вас не атрымліваецца, хлопцы. Не, вы неправільна пішаце, трэба менавіта па-украінску напісаць, вось як Питмастер Би. Так, ажаніўся нехта на мянце, нарадзіў дзяцей ад яго, потым аднаго з сыноў раз'ебалі ў дэбатах. Гэта проста гісторыя жыцця кідышка. Я думаю, тут не трэба нейкай падрабязнай гісторыі, проста трэба было ажаніўся нехта на менце, гэта быў кідышка. Там нейкія сводкі, можна чытаць. Яго раз'ебалі ў дэбатах, селі яму задніцы на галаву і яна лопнула. Ведаеце, як у серыяле «The Boys» у першым сезоне. Каналы,
але там усё адбываецца крок за крокам, і яно ўсё літаральнае. Мастацтва дазваляе ўсё ж такі пабачыць іншыя сэнсы, дакласці свае сэнсы ў тое, што адлюстраваў мастак. Вынікла такая ідэя, што можна аб'яднаць некалькі розных мерапрыемстваў у адно, і больш таго зрабіць гэта яшчэ і на пляцоўкі Кіева-Магілянскай акадэміі, месца, якое вядома сваёй выдатнай, па-першае, адукацыяй, па-другое, такім свабодалюбівым духам. Беларусы, якія прыходзяць на нейкія падзеі, якія прысвечаны Беларусі, яны адчуваюць Мастацтва псіхічных хворых. Ну, як і любыя фестывалі і канцэрты, я просто розніцу не бачу. Я таму і не каментую. не кінуты. Для мяне любы канцэрт, любы фестываль, любая дыскатэка, яна выглядае прыкладна так. То, па-першае, яны могуць сапраўды зноў аб'яднацца, нягледзячы на тое, што яны ўжо не ў Беларусі, яны могуць нешта разам рабіць. І гэта Гэтыя жанчыны, яны прыйшлі для чаго сюды паплакаць. Па-першае, яны могуць сапраўды зноў аб'яднацца, нягледзячы на тое, што яны ўжо не ў Беларусі, яны могуць нешта разам рабіць. І гэта, ну, напэўна, трохі Краін насілля. Пусціце на канцэрт. стымулюе іх і падтрымлівае маральна і культурна таксама. На весь движ куржа. Живучи у Польшчы, я хочу вельмі асцярожна выказвацца наконт движу куржа. Па-першае, таму што іхняя філія існуе ў тым ліку у Кракаве, а па-другое, таму што гэта ўсё бандераўцы, якія хаваюцца пад такімі, ведаеце, жоўта-чорнымі сімвалямі. Насамрэч яны ўсе чырвона-чорныя. Я ставлюся да бандерызму скрайне негатыўна. Таму, так бы мовіць, я лічу, што польскай службе бяспекі трэба заняцца гэтымі грамадзянамі Украіны і Беларусі і Расіі. Людзі пачынаюць пісаць у чат толькі каб надо мной падздзекавацца. То бок вылезлі людзі па тыпу Іван 3.5i 3G, нейкі Ашенон. Людзі, якія не пісалі дагэтуль у чаце, яны вылезлі выключна для таго, каб мне сапсаваць жыццё, каб я сядзеў стрыміў, блядь, 10 гадзін. Просто мразі, блядь. І вы яшчэ называецеся беларусамі. І вы, блядь... Реально, як быццам увесь час спалесся просто. Гэта цудоўная магчымасць пазнаёміцца, таму што шмат людзей прыязджае, нікога не ведаючы тут. І потым, калі яны сустракаюцца на беларускіх імпрэзах, яны... Блядь, гэта ж арэнда Панасюк. Знаходзяць такіх жа самых аднадумцаў, якія раней, магчыма, прыехалі сюды, ўжо трохі лепш аблаштавались, і у іх, па-перша, будуць... Дарэчы. І, магчыма, прыехалі сюды, ўжо трохі лепш аблаштавались. Скрыньце, так бы мовіць. Вось яна жанчына. Паглядзіце на яе біцуху просто. Яна магла б мяне ўкласці не тое, што з аднаго удару, нават з паловы. Яна магла просто замахнуцца, я б ужо адляцеў у свой Кракаў прямо з Кіева. Па-перша, будуюцца нейкія сацыяльныя сувязі новыя, і яны пачынаюць... Яна магла б на мяне наступіць, нават, я лічу. Аднаму тут дапамагаць. Вораг мой, надзея моя, бачу, што... Вось вы реально лічыце, што мікрафоны, блядь, цэлыя нейкія плыты гукавыя, кабелі, цэлая пляцоўка, сцэна, месцы, арганізацыя, гэта ўсё заплочана просто грашыма мецэнатаў, ці гэта грантавая хуета, якая не мае абсалютна ніякай каштоўнасці, што гэтыя людзі просто сядзяць на ЗП. Таму што больш нічога не ўмеюць. Кірмаш, ну дык... Смерць тваю засынаючы ў тыле. Яна. Дзверы майго дому заўжды адчынены, заўжды рада перакінуцца парай прыязных словаў пад пляшку цыкуты і воду радасці на тле размовы. 90% сяброў знаёмых маіх — это
або поети, або які прозаїки, перекладчики. Так, усе беспрацоўныя. Мае сябры усе паэты, перакладчыкі, навукоўцы, стрымеры. Увесь зброд сабраўся ў маіх знаёмых. Ну, я трошки Ніхто не працуе. перекладав з української. Там у нас є сайт Літраж, то ми на їм там вішаємо ті переклади. Перше, що було цікаво, плюс познайомити, скажімо так, білоруських читачів з новою молодою українською поезією. Ну і не тільки молодої. Выхавалі родных, сяброў, жывых класікаў, лідараў нацыі. Я хожу на гранд-фрі мерапрыемства толькі. Гранд-фрі? А на іх не пішацца звычайна, што яны гранд-фрі. Кіраўнікоў сумнеўных арганізацый, хамяка пад пад'ездам, сабаку на ўзлеску, муху ў талерцы, а нехта і бога ў сэрцы. Але прэзідэнт Так і гэта ўсё адзін чалавек. у труне Круто. такога ў сябе мы яшчэ не бачылі, такога досведу. А ты пра ягоных знаёмых, так, і гэта ўсё адзін чалавек. Я. Нам не хапала. Просто я лічу, што калі ти живеш в нейкай країні, то То трэба смактаць грошы з яе, правильно. натуральна, што ти павінен Ладно. хай не размаўляць, але ты разумець павінен. Я от прыехаў і вывучыў украінскую мову і размаўляю. Вось гэта ўчынак, вывучыць украінскую мову, будучы беларусам. О! Всё, я забіраю ўсе словы, усе свае прэтэнзіі назад. Гэта слон, гэта зубр. Украінскую мову нахуй. Хто ў прынцыпе разумее украінскую мову? Напішыце што-небудзь па-украінску, я ніхуя не зразумею. Просто 100%. Українській мові. І мені було дивно, да, що громадяни України знаходять ніякі адмазки, тільки каб не вчити. Так, Під час громадяни протесту люди раптом України зрозуміли, що вони білоруси. І, Ну там написано не гран-фры, але халяль. Так ты так і написал бы, что ходишь у синагогу. многие там переходили на білоруську мову або намагалися розмовляти на білоруську мову. Многие там доведалися раптом, що белорусский, нормальный белорусский национальный сайт был, что он белый, а не вот эта червоно-зеленая херня. И эти протесты были моцным таким импульсом для многих, как отчуть себе часткой белорусской культуры. Многие в Украине просто не ведают, скажем так, историю протестов в Беларуси, и чомусь я сустракал такое, что типа, вот, а что вы типа 20 годов молчали? Ну, первые протесты были Ну, по-першае, нам падабалася, ідзіце нахуй. По-другое, хахлоў не спыталі. По-трэцяе, дзе ваш Крым і дзе ваш Донбас? Всё. Уцираем носики, вытираем вочки от слёзаў і пиздуем за расійскім караблём. 5-м. Великие протесты там с перевертанием ментовских машин были весной 96-го. Потом в 97-м были великие протесты, в 99-м вельми часто. Протесты были, але чим я адрознівався, что до 2020 года это все-таки Яны адрозніваліся тым, што на іх выходзіла 2 чалавекі. была адносна невеликая колькасць людей выходзіла. А, ён сам пра гэта будзе казаць, окей. Ну, меншасць. А в 2020 годзе люди абурыліся, што іх падманули там з падлікам галасоў. І вот з 2020 года Беларусы захацелі шчыра долучыцца да Расійскай Федэрацыі, а іх, блядь, падманулі. Вось падлы, блядь. Ніякай дэмакратыі. Можна сказаць, што большая частка беларусаў незадаволена так званай уладай незаконнай. Вялікая ілюзія, што нешта можа дапамагчы з-па-за межаў Украіны. І, в принципе, все, хто знаходзіцца в Беларусі, на это разумеюць, што не трэба спадзявацца на нейкі там умоўны захад. І тое, што ён дапамагае, там тая ж Літва дапамагае вельмі моцна. Літва. Що дапамагае, але ўсё роўна галоўнае перамены ў краіне зробяць людзі, якія знаходзяцца ўнутры краіны. Так.
6 год уже такие перемены. О, Міграції Робиться ти і ні з ким робиться. не поміняєш владу, і ситуація зміниться тільки коли внутрі самої країни будуть критична кількість людей, настроєних на переміни. галоўнае, каб як мага больш людзей, якія паверылі гэтым прамовам, потым пасадзілі ў турму. Я так лічу. Ты зараз як правы кут кажаш літаральна. Як правы кут, то бок, я не ведаю. Я загадваю сваім падпісчыкам распранацца і маляваць на сваім целе лёзунгі руху беларускіх нацыяналістаў, ці што? Не зразумеў зараз. Трэба вартаты стрімы по 6 годин. Калі будуць данаты на стрымы по 6 гадзін, тады вярнуцца стрымы на 6 гадзін. Просто так сядзець, блядь, глядзець на пусты экран, жадання няма. Напэўна, беларусам з украінцамі прасцей паразумецца, чым з кім-небудзь іншым. Зноў-такі таму, што ў нас падобныя культурныя коды, падобная гісторыя, падобныя мовы. Стрымы па 6 гадзінаў вярнуцца менавіта тады, калі я буду бачыць, што людзі пачынаюць замаўляць відосы нават па-за стрымом. То бок, калі людзі будуць арыентавацца на спіс відосаў, і калі я буду бачыць, што вось, напрыклад, калі я подрублю стрым, то у мяне наступныя 6 гадзінаў будзе чым заняцца. Вось у мяне ёсць цэлы спіс відэа, нават калі гэта відосы проста па першай. А калі ты пачынаеш стрым з нулём замоўленых відэа, ты можаш імправізаваць, канешне, але больш чым на 3 гадзіны гэтага не хапае. Выбачайце. Ну, мы разумеем адзін аднаго. І у нас есть агульны вораг, супраць якога мы боремся. І ў гэтай барацьбе мы, канешне, маглі б адзін аднаму быць і адна адной. То бок я пастаянна раблю бясплатны контент. Просто зараз я раблю трошкі менш бясплатнага контенту, чым раней. Быць карыснымі. Украіна і Беларусь, і беларусы у першую чаргу. І палешукі. У іх, мне падаецца, блізкі шлях у будучыні. Ну, у пэўным сэнсе так. І нам важна трымацца адзін аднаго. А нулёва чарга шо? Жарт для тебе? Ну так нулявая чарга гэта бясплатны контент таксама. Тым часам замест міру... Я скажу, стрымы па 3 гадзіны яны застануцца. Але на 6 гадзін проста няма сэнсу пераходзіць. Вайсковых складоў завезлі страх у шырокім асартыменце. Смярдзючы, слізкі, нават прадаўшчыцы гідзяцца браць яго ў рукі. Але каму ён цяпер Як мой хуй. трэба? Маем шыкоўныя солодачы любові, сочава адрэналіну, самагон злосці і Так, і сачыстую ціцку з малаком. вялікі торт перамогі, Сачыстую ціцку Мэнсона. што даспявае няспешна ў мільёнах сэрцаў. У серпні 2020 року з початком протестів проти диктатури Олександра Лукашенка почалася нова хвиля міграції білорусів в Україну, де вони мають змогу отримати правову, психологічну та гуманітарну допомогу.
Ну, блядь, у меня проблема с литерой Р. Прычым, блядь, нахуй. Стрым пачынаецца, я яшчэ нармальна трымаюся. Праходзіць 3 гадзіны і пачынаецца вось это. Ну, грошай на лагапеду у мяне таксама, як вы разумееце, няма. Вось. Што ж, мае шаноўныя, мы стрымем ужо 3 гадзіны. Цэлых 3 гадзіны. Магчыма, прыйшоў час завяршаць нашу сустрэчу. Такс. Давайте. Дзякую усім тым, хто далучаўся, хто данаціў, хто пісаў паведамленні ў чат, хто проста сядзеў на стрыме. А можа яшчэ відос? Якой даўжыні? Калі гэта кароткі відос на 5 хвілінаў, то мы можам яго глянуць, але даўжэй не, яго ж трэба каментаваць. Ну, ты можаш замовіць, канешне, але мы тады паглядзім яго проста на наступным. 12, не, 12 гэта зашмат. Я буду гадзіну яго глядзець. Давай, ты, канешне, можаш замовіць зараз, але глядзець я буду ўжо ў наступны раз. Ось. Я падстаміўся. Я экзамен сёння пісаў, не выспаўся. Заўтра на пары таксама. Не, то не, ну окей. Значыць, на наступным стрыме. Такс. Давайте тады. Усім дзякуй, хто быў з намі. Дзякуй за тое, што працягваеце глядзець мой канал. Калі Мазгінэс будзе калісьці. Я хацеў у снежні зрабіць відэа, наступнае відэа з цыклю пра хронабіялогію, але не атрымалася. Па часе не паспеў. Плюс хацеў яшчэ ў студзені выпусціць відос пра біхевіарызм. І я так думаю, што у мяне будзе трошачкі менш загружанасці ў гэтым месяцы. Але ў мяне будуць экзамены. То бок, карацей, у мяне будзе, мабыць, трошкі больш часу, не факт, што я буду рабіць праз гэта больш контенту, таму што ў мяне экзамены хутка. А вось у наступным месяцы, у лютым, у мяне амаль увесь час будзе вольны, абсалютна. То бок, у мяне там, здаецца, з 5 лютага па 25, 20 дзён нічога няма, тупа канікулы, таму што канчаецца сесія, і у нас сесія мы зрабілі спецыяльна, каб яна была, каб яна скончылася як мага раней. Люты будзе свабодны. Але я пастараюся штосьці зладзіць на студзень. У мяне ёсць пэўная колькасць матэрыялу проста для мазгінезаў, што для адной тэмы, што для другой. Проста іх трэба дакампанаваць, нагрузіць трошачкі факталогій. Трэба больш неяк грунтоўна падысці да іх. Вось там пра хронабіялогію я буду распавядаць пра розныя цыклы, якія ў прыродзе існуюць, што з'яўляецца іхняй крыніцай. То бок на першай лекцыі мы абмеркавалі адзін з галоўных
такіх тропаў хронабіялогіі, што паступова біёлагі зразумелі, што існуе такая хуйня, як унутраны гадзіннік, які працуе нават без уплыву асяроддзя, без уплыву з боку нейкага рэжыму святла, рэжыму тэмпературы, ціснення і гэтак далей. Ціска па-беларуску, цішнення гэта па-польску. А зараз я хачу проста трошкі глыбей разабраць тое, якія цыклы ў прынцыпе існуюць. Таму што акрамя цыркадных рытмаў, акрамя рытмаў, якія паўтараюцца кожныя 24 гадзіны, ёсць рытмы, якія паўтараюцца кожныя, скажем, 12 гадзін, кожныя некалькі гадзін, ці нават некалькі секундаў, ці нават у рамках адной секунды. Гэта тыя рытмы, якія называюцца ультрадыяльнымі, таму што яны карацейшыя за 24 гадзіны. А ёсць цыклы даўжэйшыя за 24 гадзіны. Гэта, напрыклад, эстральны цыкл, гэта гадавыя цыклы і гэтак далей. Гэта я буду ўсё абмяркоўваць, таму што там таксама цікава, бо частка з гэтых цыклаў з'яўляецца проста вытворнай ад цыклаў касмічных, напрыклад, ад цыклаў вярчэння нашай планеты вакол уласнай асі, змены нахілення нашай планеты. Там трошачкі будзе з такой, ведаеце, базавай касмалогіі таксама у гэтай лекцыі. Ось, а пра біхевіарызм, там карацей пра біхевіарызм. Пра тое, як паўставала ідэя біхевіарызму, як яна адышла ў заняпад. Таксама цікавая тэма, праблема толькі ў тым, што біхевіарызм гэта вельмі вялікая тэма. І там будзе лекцыя, хутчэй за ўсё, на 3 гадзіны, каб усе пытанні асноўныя пакрыць. І тое, я не ўпэўнены, што я здолею сапраўды прямо вычарпальную нейкую лекцыю падрыхтаваць. Хутчэй за ўсё, гэта ўсё роўна будзе па верхах. А тыя, хто сапраўды цікавіцца, для тых менавіта гэты курс пра памяці быў створаны. А так ці іначай пытанні, звязаныя з біхевіарызмам, з рознымі тыпамі памяці, будуць таксама падымацца потым. Задачай маёй з'яўляецца паказаць, чаму падыход, які прымае за фундамент тое, што паводзіны выкшталтоўваюцца не прыродай арганізму, а выключна ягоным атачэннем, памылковы. Гэтаму будзе прысвечаны відос, стрым, хутчэй, пра біхевіарызм. Калі гэта будзе, хуй ведае, калі знойдзецца час. Я паступова рыхтуюся да гэтых лекцыяў, але пакуль што не гатовы прачытаць іх. Добранаш, так, давайте усім добранаш. А прикол, 10 людей би написало, зараз би до ранку сиділи. Żeby nie było bandyctwa, Опа. żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Вось гэта я разумею. Чалавек прыйшоў, вываліў бібан на стол, усім паказаў, як гэта робіцца. Міраслаў, 10 еўра і спасылка. Што гэта за спасылка такая? Міраслаў, мы стрым скончваем, я зараз ужо не буду сядзець. О, ну гэта, дарэчы, можна нават па другой пусціць. Я не буду казаць гледачам, што мне замовілі, але вам павінна спадабацца. Я гэта зараз запішу, і мы гэта ў наступны раз абавязкова глянем. Таму што я на сёння пайду ўжо адпачываць. Дзякуй, Міраслаў, вялікі за 10 еўра. Дзякуй вялікі за 10 еўра. Ты неверагодны. Дарэчы, я магу 4 даляры гэтыя скінуць
у прыватны які-небудзь твой асабісты банк. Напісаць, напрыклад, вось Міраслаў і 4 сюды ўкінуць, каб ты мог імі карыстацца, таму што відос на 30 хвілінаў, а па другой гэта... Дарэчы, яго нават можна па трэцяй, але хай будзе пакуль што ў другой. Калі трэба будзе, я закіну ў трэцюю, але сумняюся, што хтосьці задоніць нешта па трэцяй, ці увогуле хтосьці яшчэ задоніць на нешта, таму пізда на наступны тады. Ну так, ну я ўжо 3 гадзіны стрымлю, я сёння не ў найлепшай кандыцыі. Хех, давай у прыватны, добра, я па трэцяй закідваў, добра, окей, па трэцяй гэта атрымліваецца, гэта $1. Бля, гэта складана, там 3 з хуем. Карацей, 30 хвілінаў па трэцяй гэта не $3, а 9. То бок у цябе застаецца €1. Але пакуль што я пакіну твой відос у другой, разумееш? Хай вісіць. Хай вісіць. Табе ж карысней будзе, калі так адбудзецца. Вось. Добра. Дзякуй за €10. Ты фактычна акупіў стрым, можна сказаць. Даўненька не было такіх смачных, тоўстых донатаў. Усім прыклад, Міраслаў. Ратуе маю стрымерскую творчасць. Так, ну давайте тады ўжо ўсё, на наступны раз будзе што паглядзець. З усімі развітваюся, усім дабраныч. Давайте. Пакуль.